Вітанкі, шаноўныя, даўно мы з вами не былі ў Скайрыме, і калі мне не здраджвае памяць, мінулы раз мы скончылі, значыць, стрым падчас стрыма праходжання гільдыі зладзеяў. Аймріск, вітаначкі, радая бачыць на стрыме. Так, што тут у нас? Ось, і, значыць, але, каб стаць кіраўніцай гэтай гільдыі, мая отчыха мусіць павыконваць розныя заданні з гільдыі, і такім чынам давайце мы з вами на гэтым стрыме выканаем некалькі заданняў, каб наблізіцца да звання кіраўніцы гільдыі. Вось, толькі я ўжо забылася, куды мне патрэбна ісці, каб іх атрымаць. Мабыць, у журнале нешта такое напісана. Розныя. Вокафалмеру Делавіну трэба вярнуць. І, па-моему, якраз таки там выдаюць гэтыя заданні. І... Так, а чаму мне на мапе нічога не пазначана? Я ж... Значыць, розныя. Вось, цяпер пазначана. Выдатна. Вярнуць вокафалмеру Делавіну. Выдатна, значыць, пойдзем вяртаць гэты артефакт, і якраз там, хутчэй за ўсё, знойдзем іншыя заданні, якія можна будзе выканаць. Што гэта на табой цяпер апакуецца, Брыньёль? Неяк не бачу табе нічога асаблівага. Делавін, апошні раз, што мы выкралі? Я выразна пачуў, як той ёлуб у карычме сказаў, што ў скрынях поўна срэбра, яно мусіла каштаваць да халеры грошай. Дурань, ён сказаў рэбраў, а не срэбра. То быў мясніцкі караван. Я ў захапленні ад перакладу, проста захапленне. Я магу даць табе працу, кажа ён, а ты куды пайшла? Я ж і да цябе таксама хацела звярнуцца, а Делавін... Мне ўдалося знайсці вокафалмера. Так, я шукаў гэтую цікавостку. Калі табе яшчэ будуць трапляцца падобныя незвычайныя цацкі, нясі іх да мяне, абяцаю табе, высілкі акупяцца злішкам. І на 8 табе сапраўды ўдалося яго здабыць. Адзіны гэты камень каштуе больш, чым шмат хто са зладзеяў зарабляе за ўсё жыццё. Крута, ён столькі золота мне адсыпаў. Так, кажа, ты прапануеш дадатковае заданне. Я адказваю за рыбалку, лічбы і абнос. Справы, якія патрабуюць асабістага падыходу. Калі ты любіш проста ўрывацца куды-небудзь, паразмаўляй з Векс. Так. Распавядзі мне аб працы з лічбамі. Большасць устаноў у Скайрыме захоўвае запісы аб сваіх транзакцыях у бухгалтарскіх кнігах. Нарэшце мы з імі папрацуем. Твая праца перапісаць лічбы ў гэтых кнігах, каб недахопы, выкліканыя нашымі іншымі працамі, выглядалі легальнымі. Дык як, хочаш папрактыкавацца ў пісьме? Нарэшце мы папрацуем з бухгалтарскімі кнігамі. Я іх столькі бачыла, але я пакуль ні з адной не змагла ўзаемадзейнічаць. Я зраблю гэта. Добра, вось твоё заданне. Так, ну што, праца з лічбамі. Унесці папраўкі ў бухгалтарскую кнігу, ўсё ўсялякае месца самотнік. Добра, значыць, у самотніку. А куды пайшла Векс? Яна проста перасела за іншы стол? Ёсць паралічных сімптомаў метад і... Так. А як дадатковая праца дапаможа гільдыі? Ты жартуеш, з таго часу гільдыю пакінуў шансунак, у нас за душой не грошыка. Калі грошы скончыліся, людзі пачалі сходзіць. Калі тут было лепшае месца ў свеце, пацучыная сцежка нагадвала палац, халера яго бяры. Адзіны спосаб вярнуць гэтае месца да былой славы — займацца дадатковай працай, каб золата заструменілася ізноў. Вітанкі, спачатку. Гэта мод, гэта беларусіфікатар, і спасылку на гэты мод можна знайсці на маім YouTube-канале, па-мойму, у 4-м відэа. У 4-м відэа запіс Скайрыма я пакідала спасылку. Калі будзе запіс гэтага на YouTube, я таксама кіну спасылку. Вось
Ну, карацей, так, ёсць беларусіфікатар, і ён проста шыкоўны. Ён ачмурэнны, вось шчыра, пераклад выдатны. Вельмі рэдка трапляюцца якіясь абдрукоўкі і вельмі добра менавіта з мастацкага пункту гледжання перакладзена. Таму я вельмі рада, што такая цудоўная гульня набыла такі цудоўны пераклад на беларускую. Вось, вялікі дзякуй людзям, якія гэтым займаліся. Так, давайте спытаем яе, якімі былі гэныя дні былой славы. Пляшка была горадам пад горадам. У нас меўся ўласны каваль, свой алхімік, ды хто хочаш. Калі мы вернемся сабе імяўскай рыме, я амаль абяцаю, што гэтыя гандляры вернуцца. А што яшчэ лепей, у нас будзе досыць золата, каб раскідвацца ім і зноў жыць у раскошы. Окей, добра, кажу, ты прапануеш дадатковае заданне. Я адказваю за рабунак, падставы, прыбіранне і выкраданне. Збольшага гэткія справы патрабуюць пранікнення. Калі табе не падабаецца гэткая праца, пагамані з Дэлвінам. Ён адказвае за больш канкрэтныя асабістыя аперацыі. Так, а што яна мае на ўвазе пад прыбіраннем? Мне цікава. Адзін з лепшых спосабаў зарабіць ходкі грошак у Скайріме, пазбавіць некалькі багатых дамоў ад асноўных каштоўнасцяў. Калі табе цікава, я магу паказаць на прыдатнае месца, дзе трэба прыбрацца. Што скажаш? Ну, давай. Файна, толькі глядзі, каб усё было ў парадку. Трымай. Так. Прыбіранне, што яно мне? Вынесці з хаты Карлоты Валенты ў голадзе беларучай з каштоўнасці. Што ж, давайте тады гэтым зоймемся. Так, значыць, у нас Самотнік і Беларучайск. Можна спачатку вярнуцца ў Беларучайск, а адтуль пехатой пайсці да Самотніка. Вось, заодно панастальгіруем трохі. Можна яшчэ тэлепартавацца да стайняў. Так, стайні. Яны не хочуць тэлепартавацца? Ну ладно. Напэўна, спачатку трэба выйсці адсюль. Можна, в прынцыпе, пехатой пайсці. Так, абдзёртая пляшка цыстэрна. Я зноў зараз заблукаю ў гэтай лакацыі. Спадзяюся, мне паказальнік правільны напрамак паказвае. А, так, вось ён выхад. Выхад у цясноў. Скарем, таксама вядома як Старое царства, або Айчызна, быў першым рэгіёнам Тамрыэля, заселеным людзямі. Невядомы аўтар правінцыі Тамрыэля. Так, оп, можна выйсці, пацягнуць вуліцу. Эх, якая ж ностальгія, як я люблю вярнуцца ў гэтую гульню. Трэба ўсё ж такі часцей гуляць. Дарэчы, клас, я ўжо і забыла, што ў мяне такая класная вось гэтая салаўіная браня ёсць. Рыцун, вітаначкі, радая бачыць на стрыме. Так, а што ў мяне за меч, дарэчы? Чаму я взяла меч? Я ж раней, здаецца, магіяй гуляла. Зараз паглядзім рэчы, зброя. Ахаладжальнік. Цель атрымоўвае 20 пунктаў марознага ўрону. Шанс паралізаваць ворага на 2 секунды. Класна. Класна. Толькі ўсё ж такі я люблю больш магічную зброю. Жалезны кіжаў водбліскаў. О, дарэчы, можна ж... Так, я ўжо забыла, як схаваць зброю. А, вось. Вось што бывае, калі даўно не гуляеш у гульні, у канкрэтную нейкую гульню забываеш, якія кнопкі націскаць. Опа, танкі. Я, напэўна, завітаю да сябе дадому, разберу кінжал. Вау, няўжо я памятаю, як ісці да свайго дома. Так, мядовік, вось ён. Вось моя хатка, дзе мяне чакае жонка і Хускар. Так, я твой меч і твой шчыт. Йона, я вельмі рада, што ты хочаш мне дапамагчы, але я ўсё ж такі бы хацела, каб ты была у бяспецы і клапацілася пра маю жонку. Не, ты хочаш гэта заняць? Ах, ты ж... Гэта твой дом цудоўны, прынамсі для хвачэй. У мяне была думка адчыніць крамку. Было чым займацца, пакуль цябе няма.
Вось ёй канкрэтна зараз спатрэбіўся гэтае стол зачаравальніка. Ладно, Шаві. Гэта маё каханне задзірнула госці. Наша крама зарабіла якіх-небудзь грошай. Золата шпарка цячэ, вось палова прыбытку, сэрцыка маё. О, класная. Так, ну ладно. Стол зачаравальніка, хтосьці іншы карыстаецца гэтым. Ну ладно. Паглядзім, ці ёсць у мяне яшчэ нешта. Ну вось, алхімічная лабараторыя. О, супер, яна ўжо скончыла, можна вярнуцца туды. Расчараванне. Не, шлюбная запаведь. Эльфская броня, железный кинжал отблескаў. Так што ж гэта за кинжал такі? Ну ладно, яго, відаць, прыйдецца проста прадаць. Прадмет. Як жа? І вось... Ўсё, мне здаецца, гэта трэба ў інвентары рабіць. Я забыла, як правільна ось, заладоўваць. Велізарны камень душы. Давайте велізарны. О, выдатна. Заладавалася. І тады... О, дарэчы, у мяне тут чэрапы ляжаць, як круто. І іх, дарэчы, па-моему, не перасунуць. Я не магу на іх націснуць і нікуды іх перасунуць. А тут што? Падручнік па зачараванні. Не перакладзены і ўжо не павышае мой навык. Ладно. Ну што ж, будзем біцца мячом. О, супер, ты гатуеш для маёй жонкі. Выдатна, выдатна. Так, а што гэта мне паказвае? Гэты маркер. Размаўляць з Мэван аб віннасці Вальда. Добра, раз яна паказвае, давайте паразмаўляем тады з ёй. Вітанкі, Мэван, чорны верас. Спадзяюся, ты турбуеш мяне з сур'ёзнай нагоды. Мне б хацелася закрыць запазычанасць Вальда. Вальда, навошта табе дапамагаць гэтаму Алфэлку? Ён запазычыў мне на 100 год наперад. Насамрэч, яму яшчэ пашанцавала, што я проста прымусіла яго працаваць на Мерсера. Што ён нарабіў? Пару год таму я замовіла унікальнае пяро ў майго добрага сябра Зімаўлада. Вальду было даручана прывезці яго сюды непапсаваным, а ў выніку яно апынулася на дне возера. Ён завінаваціўся табе з-за пяра? Чараўнікі лічаць яго пяром гімінацыі, і яго вырабленне каштавала буйную суму золата. Калі ты зможаш знайсці пяро і вярнуць яго мне, бо Вальд занадта тупы для гэтага, я буду лічыць запазычанасць закрытай. А як пяро апынулася ў возеры Хондрык? Вальд сустракаў караван Зімаўлада на заходнім беразе возера, каб не рухацца па дарогах. Зломак заблукаў у тумане і накрываў свой човен проста на нейкія камені, і ён адразу пайшоў на дно. Ён такі дурны, што нават не можа ўзгадаць, дзе гэта здарылася, а ўсе мае мінулыя спробы знайсці пяро казаліся няўдалымі. Ёсць думкі, дзе мне шукаць? Вальд кажа, што ягоная рачка наторкнулася на нейкія камені. Я праверыла пад вадой побач з адной з невялічкіх выспаў. Магчыма, табе лепш пачаць ад прыстані і рухацца ў накірунку залатой кветкі. А што такое пяро гімінацыі? Пяро мусіла дазволіць мне дасканала дубляваць любы почерк, які я бачу. Ах ты, хітрая. Пэўна, ты разумееш, якую карысць яно прынесла ў маёй справе, асабліва ў тых выпадках, калі патрабуецца подпіс. А што калі гэтае пяро трапіць у іншыя рукі? На шчасце, яно патрабуе унікальны атрымант, формула якога ёсць толькі ў мяне. Таму, калі ў цябе з'явілася думка прадаць пяро камусьці іншаму альбо пакінуць яго сабе, ты хутка зразумееш, што яна не мае ніякай каштоўнасці. Ах ты ж халера! Круто! Якое крутое пяро! Так, і дзе яно мне... Ой, не-не. Як гэта прыбраць? Ладно. Навошта я поставила гэта маркер? Як яго прыбраць? Я забыла, як яго прыбраць.
М. Ладно. Тут же на мапі, по-моєму, мусить бути позначено, як її прибрати. А чому вона не позначена? М. На ніяку кнопку треба натиснути, і тоді воно прибереться. А, і не то. Ну ладно. Ніколи не бачив Мьол такий засмучений. Цей город справді тіснів на її. Так, а що там? Прибирання. Винести з хати Карлоти Валенції і праця з лічбами. Видатно. Тоді давайте займемося гэтым. У Беларушчайску, в принципе, можна телепортавацца, бо дарога да яго вядзе праз гару, але, по-моему, тут быў пераход, калі не памыляемся. Перавал недзе быў. Ну ладно. Можна пачаць з Беларушчайска. Вось і адтуль выправіцца ў самотнік і вось, ну і палюбавацца на мясцовыя краявіды. Так, выспа Солстайм знаходзіцца на паўднёвым усходзе ад Скайрыма. Ой, удзень прыйшла сюды, як тут все ж таки прыгожа, все такое. Ой, я кінжал прадам. Упс, не прадам. Нікога дома няма. А мяне бачыць? Не, мяне не бачыць. Дзе ж тут можна было прадаць? Калі імперія здалася адмірскаму даміёну, яна занебавала нас усіх. Так, а можна прадаць тавары... А колькі зараз часу? Чаму нікога няма? 9 раніцы, усе яшчэ спяць. Якія совы? Не, я іх разумею цалкам, але ўсё ж таки мне здавалася, што крамы ўжо як бы мусіць адчыніцца. Ты выглядзіш на сапраўднага ваяра. Хтосьці мне там крычыць. О, вось, кавалева ідзе. Ёй прадам. А, і яна не хоча? Не хоча яшчэ прадаваць? Ну што ж такое? Адріяна Авеніча. Што ты можаш распавесці? То ўсяго. Ну ладно, распавяла пра Беларушчайск. А чаму яна не хоча мне прадаваць? Мне ж здавалася, раней можна было прадаваць проста падысці ў любы момант. Не хоча. Можа, мне трэба замяніць мой капелюш, бо яны лічаць, што я нейкая злодзейка. Ну, я злодзейка, так? Але мне не трэба, каб мяне лічылі злодзейкай. Так, эльфская броня, слоняная броня, лускавый шалом Британія і эльфская броня. Хай будзе так. Зараз яна мне захоча прадаваць. О, цяпер хоча. Ладно, самая файная зброя і броня. Так, але я хочу табе прадаць. Я хочу прадаць табе жалезны кінжал. Вот бліскаў. Ну і, напэўна, ўсё. Колькі мне там... В принципе, место для Садкова. Ладно. Цікава. Я не ведала, што калі ты ў салавійнай броне, то з табой не хочуць мець справы. Так, а дзе мне цяпер? Куды мне ісці? Вось, вынесці з хаты Карлоты Валенції. Яна, по-моему, на наступному узроўні. Вось яна, гэтая хата. О, я могла бы прямо ад увахода ў горад туды. Ух ты! Клас, я стала небачнай. Так, спадзяюся, тут нікога няма.
скрасці аздоблены пітны рог. Так, нікога ж няма. Скрасці каштоўны келіх. Можна яшчэ праверыць на золата. Нікога? Спадзяюся, нікога. Так, нікога няма. Каштоўны збан. А што гэта там пад ложкам? Мяшок мукі? Серьезно? Мы под ложек поклали мяшок мукі? Так, золото. Дочки, золото. Як файна, што зараз дзень, таму што ўсе хутчэй за ўсё на... Ой, упала. Хутчэй за ўсё на працы. А тут што? О, салодкі рулет! Салодкі рулет! А, баемы тут няма, хутчэй за ўсё. Ладно. Я краду ўсе салодкія рулеты, якія бачу. Лёска і прынада. Ух ты! Книжка. Ну ладно. Давайте скрадем, как почитать. Потом можно вернуть на место. Книги, лёска і прынада, тело. Лёска і прынада. Аўтар... По-моему, мы, до речі, не читали. Аўтар Аланд Марскі птах. Маё імя Аланд Марскі птах. Ці слынны я, ці не, гэта значэння не мае. Я не пісьменнік, але так атрымалася, што жонка падарыла мне пяро, калі я пайшоў на пенсію. Яна назвала яго падарункам. Для мяне гэта цяжар, але, напэўна, мае настаўнікі таксама адчувалі яго. Іначай, калі мне наканавана сысці ў Соунгард, я забраў усе свае веды з сабою. Усё, што я вывучыў за дзесяцігоддзе рыбалкі ў Скайрыме. Так, короче... Ну ладно, не, по-моему, не читали. Не памятаю, калі шчыра. Ну ладно, нават калі читали, яшчэ раз не пашкодзіць. За жыццё я рыбачыў у глыбокіх і шырокіх водах падчас штормаў, у якіх б не адважыўся сесці ў човен аніводзін смяротны. Я паглыбляўся ў бяздонныя пячоры і лавіў пачвар з цёмных падземных вод. Я бачыў усё і лавіў усё, рыб, пачвар, нават боты. Гэтай кнігай навучу вас рабіць тое ж самае. Ловить рыб пачвары, нават боты? Клас. Раздзел 1. Вода. Ваяру патрэбен меч, кавалю молат, а пачынаючаму рыбаку перш за ўсё патрэбна вода. Яе можна купіць у краме або знайсці на прыстані, дзе яе пакінуў іншы рыбак. Здабыўшы воду, насі яе пры сабе, як тую зброю, махаючы ёй туды і сюды. Прызвычайся да яе вагі. Яна мусіць стаць працягам твайго цела і розуму. Раздзел 2. Снасці. Калі ў цябе ёсць вода, табе спатрэбяцца снасці. Гэта прынада да іншыя рэчы, неабходныя для лоўлі рыб ля берага. Але насіць снасці з сабой не абавязкова. У Скайрыме прынята пакідаць снасці ля вады ў месцах, дзе багата рыбы. Знайсці набор снасцяў – гэта як павітацца з прыязным рыбаком. Калі скончыш рыбачыць, пакінь снасці для наступнага рыбака. Гэта наш шлях. Ну круто, нам фактычна тлумачаць зараз новаўведзеную механіку, якой, па-моему, першапачаткова ў Скайрыме не было. Вось, нам тлумачаць, што рыбаліць можна з дапамогай воды і у тых месцах, дзе можна знайсці гэтыя снасці. Так, раздзел 3. Лёска. Каб парыбачыць, насадзі на зазубень прынаду. Потым размахніся як след, закінь воду, і няхай лёска з зазубнем ідзе на дно. Умельства рыбалкі патрабуе цярпення і засяроджанасці. Канкрэтней засяроджанасці двух пачуццяў – зроку і дотыку. Ты можаш спытаць, як даведацца, што побач ёсць рыба? Гэта тое ж самае, як матылькі злятаюцца на агонь. Калі твая прынада дакранаецца да паверхні вады, рыба паблізу адразу зацікавіцца. Усплёскі на вадзе пакажуць яе набліжэнне. Глядзі на ўсплёскі уважліва, чым большая іх колькасць, тым больш рыбы навокал. І наадварот, калі твая прынада не выклікае ніякага ўзрушэння на паверхні вады, рыбы тут больш няма. Вяртайся праз дзень. У свой час ты навучышся адрозніваць рыбу пад тым, як яна напінае лёску. Ты зразумееш розніцу паміж мяккім цікаўным дотыкам байцовай рыбкі і прагнасцю карпа. Раздзел 4. Падсяканне. Калі рыба села на зазубень, час лагоднасці сканчаецца і настае час вайны. Рыба будзе плюхацца, змагаючыся за жыццё, але ты мусіш моцна трымаць воду і не губляць пільнасць, падцягваючы да сябе лёску.
Калі ты выцягнеш яе, рыба твая. Аблупі яе, прыгатуй яе і з'еш, як табе больш падабаецца. У залежнасці ад твайго паходжання абрад можа адрознівацца, але паспяховы улоў – гэта нагода для свята для кожнага рыбака. Раздзел 5. Рэдкі і незвычайны улоў. У розным клімаце сустракаецца розная рыба. Калі ты хочаш лавіць розных рыб, не заставайся на адным месцы. У цёплых азёрах і рэках на поўдні жывуць не тыя ж самыя рыбы, што і ў ідзяных марскіх водах ці ў пячорах. Калі ты шукаеш рыбу, якую злавіць няпроста, тую, якой можна выхваляцца перад іншымі рыбакамі да старасці, лепш за ўсё рыбачыць тады, калі сонца стаіць нізка над даляглядам. На золку і заходзе ў цябе найлепшыя шансы сустрэць гэткіх істот. Найбольш рэдкая рыба ловіцца толькі на адмысловыя вады. Шукай парады ў тых, хто працуе на цясноўскім рыбаводстве. Прыслухоўвайся да іхных настаўленняў, як да маіх. Канешне, не кожны улов можна з'есці. Штосьці можна будзе пакласці ў кішэнь, а штосьці скарыстаць для прыгатавання зеляў. У свае часы я чуў гісторыі нават пра дварфаўскія вуды, якія дапамагаюць выцягваць бразготкі, што ляжаць на дне азёроў і ставаў. Такі норд, як я, не разумее, навошта гэта ўсё. Свет не стаіць на месцы, і з цягам часу гэткія рэчы губляюцца ў гісторыі. Раздзел 6. Заканчэнне. Ну вось і ўсё. Як я сказаў на пачатку гэтай кнігі, я не пісьменнік. Тое, што напісана, не словы, але частка мяне. Гэты нахабны хлопчык, які душа фанабэрыўся і праз гэта ледзь не быў зацягнуты ў ваду залатой рыбкай. Гэта змёрзлы рыбак, які трасецца над Цэбарам сярод ночы, моліцца Каін, каб яна дазволіла яму дажыць да світання. Гэта стары дзед ля возера, які выпівае зелля дужасці і прасоўвае лёску ў Цэбар, каб вылавіць свайго старога ворага. Гэта частка мяне, і калі ты пачуеш, што я хацеў сказаць, гэта стане часткай цябе. Якая класная кніга і які шыкоўны пераклад. Так, я, напэўна, вярну яе. Так. Яна ўпала, але мне патрэбна яе неяк вярнуць на месца. Окей, яе патрэбна пакласці ў тумбачку. Лёска і прынада, вусіна. Всё, вярнула на месца, можна вяртацца. Так, яшчэ адсюль, па-мойму, не крала. Ці ёсць нешта цікавае. Смажаная цыбуля. Навошта яна мне? Так, а гэта што такое? Даведнік па-беларуску для паніча. А, гэта мы ўжо чыталі. Даволі своеасаблівая кніжка. Так. Тут некалькі уваходаў ці як? Ці я ўжо заблокавала? Не. Тут адзін уваход. Па-мойму. Фу. Все, тут один уваход, и я уже... Потому что мне чомусь подалося, что там было... Не, один уваход, и все. О, можно. Лесник. О, и это был некий квест. Окей. Добре. Значит, мне теперь хапаю лесника. І, значыць, прыбіранне. Вярнуць каштоўнасці в Экс, гэта мы вернемся, і унесці папраўкі ў бухгалтарскую кнігу ўсе ўсялякае месца самотнік. Файна, давайте тады выправімся ў тое месца. О, соль. О, я памятаю, як калі на пачатку стрымаў, я гуляла з рэжымам выжывання, і там же патрэбна было есці, бо без ежы ты просто і замерзаеш, і не лякуешся, і все такое. Там же яшчэ голад ёсць, вось, без ежы ты просто заўсёды галодная. І, значыць, але большасць ежы, якую можна прыгатаваць, яна гатуецца з соллю. Таму гэта была цэлая прыгода знайсці дастаткова солі, бо яна, ну, не то каб дуже рэдка, але адносна. Все, я знайшла, як прыбраць маркер, зразумела. Так, значыць, цяпер выпраўляемся ў самотнік. Вось, ну і там будзем працаваць з лічбамі, як нам сказалі.
Можна соскокнути просто з городської стіни. Я сподіваюся, я не заб'юся таким чином. Так, стоп. Гэта просто холм? А як жа абараняцца тады? Ворагі могуць просто падысці адсюль і просто зайсці ў горад. Прама ім будзе вельмі зручна гэта зрабіць. Ладно. Гэты момант, конечно, не дуже прадуманы. Спадзяюся, яны выстаўляюць тут варту. Ладно, мы выправляемся в самотнік. Спадзяюся, там не будзе дуже шмат гэтых ворагаў на нашым шляху. Можна, дарэчы, зноў апрануць тады апрануцца ва огненную броню. Вось хай будзе. Дарэчы, яна мне больш эфектыўная, чым огненская броня. О, яна больш эфектыўная, чым тая броня, якую я носила до гэтага. Круто. Реально круто. Так, зараз треба час ад часу захоўвацца. Як... Опа. Ладно. Все, і гэты халаджальнік прямо вось так з шаблязубага кота з 2 удараў забіў. Які круты меч. Так, шкура мне спатрэбіцца ці не? Яна даволі цяжкая. Не, пакінуў. Файна, і ён тады вызваліў, раз у мяне меч, то ён вызваляе мне одну руку для заклёнаў, і я пастаўлю сабе заклён. Ну, поставила на... Хто мяне бачыць? Ось хто мяне бачыць? Краба мяне бачыць. Ну ладно. А я тады хачу... Я хачу іх падстрэліць... Падстрэліць лукам. Часовы лук. Мяне бачыць смок. Халера ж цябе дзяры. Я мне спадзяюся, што он не стане... Што ён не стане зараз тут спускацца. Не хачу біцца з смокам. Не, відаць, ён усё ж таки стане спускацца. Не. Ось шчыра не люблю біцца з смокамі. Так. Фітин. Мяне цікавіць толькі фітин, бо ён карысны для алхіміі. А там яшчэ один фразікраб быў. Ось ён. Зараз я падстрэлю. Опа. Фітин. Забрала. З гэтым часовым лукам самае, ну скажем так, это часова прикольна і непрыемна, калі ён знікае просто пасярод бойкі. О, матылькі, матылькі. Yes. Зловіла? Не зловіла. Зловіла. Школа. Так, а гэта што за месца? Лагер ціхіх месяцаў. Файна, хай будзе адзнака на карце. Мяне хтосьці бачыць, чаму яна мне паказвае трывогу. Так. Бачу. Там хтосьці, хто не хоча мяне бачыць. Клішыра таксама не маю жадання з імі звязвацца. Ясна, вас заўважылі. Так, я, конечно, разучилась стрелять. А, все, охладжальником буду биться. Так,
магия, поставлю себе обновление. Ой-ой-ой, не туда, не туда, не туда. Зброя охолоджальника. Ось. Ух ти, яке є! Епічно. Це було епічно. Золото. Ну, точно нічого не цікавить. О, чаровница серед них есть. Пс. Ауч, пробать чаровница. Или вы сами на меня кинулись? Амулетом Акатоши. Магия обновляется на 25% худшей. А у меня есть амулет Акатоши? Так, я зараз на меня начеплений. Ладно, хай твой амулет состоится при тобі. Ну что? Так, это ясно, некое. Господарство. У нас заборонены спам. Все, спам больше не будет. Треба ніяк буде скласти правила канала. Так ось за спам одразу бан. Так, смаженого лосося. А що за рибки тут, до речі, висять? Може, ніякі цікаві? Ні, просто лосось. Це, по-моєму, як отримувати смока було, коли не помиляюся, вікінг ішов вікінг і питався всіх, що ви будете їсти, лосось чи лосось. Лагерь тихих місяців. Можно поспать, я так разумею. Ну, в принципе, так, можно и поспать. Вы не можете спать, когда побачите вороги. Зрозуміло. Ага, вон вороги бачу. Зараз я тоді виключу лук, або одразу. Где там мой лук? Сел? Супер, меня не бачить. И... Так, кто ты? Ты будешь на меня кидаться? Буди на меня кидаться. Это было круто. Ну, пробачьте, але ви самі на мене кидаєтеся. Я не нападаю першая. Так, тут есть еще мухомор. Хто тут є ще? Мухомор. Так. Треба було зрозуміти, що вона шукає. Сказала, буде на мене чекається, але вони ніколи не чекають. Хтось там розмовляє. Стальові оковані боти. І яка шиковна ГТ? Яка шиковна солов'їна броня? Зараз яку броню не бачу, дик уся горша за її. Так. Тут... Хтось і єсть, так, хтось і єсть. Гранат. Хай буде. Він легкий і... Легкий каштауни. Чинить железные двери.
І куди яны мяне прывядуць тыя жалезныя дзверы? Тут, спадзяюся, нікога больш няма. Ага, не, толькі лесвіца. О, выдатна можна назбіраць зелля, хаця я магла бы, конечно, і сама іх нарабіць. Але шчыра не дуже хочацца. Месячная сталёвая секера і яшчэ з нейкім заклёнам. Давайте-ка поглядим, что за яна. Месячная сталёвая секера. Калі в небе месяцы опальвае цели на 10 пунктаў урона. Ух ты! У мяне, по-моему, яшчэ не было такого заклёна. Спадзяюся, яе можна будзе расчараваць. Так, адмычка, дробны камень, душ, золата. Все гэта я забіраю. Дзякуй вялікай, што пакінулі іх тут. Луштроля. Файна. Упс, золото, золото, золото и марудная отрута стомленности. А буду сядь-нибудь без яе. Ну что, наперад можно заховаться. Так, F5 это захование. Все, я вспомнила. Теперь можно будет хутенько заховываться. И так, где я апынулась? Я апынулась у нейкай вежы. А, мне здаецца, а не бачила. Так, я бачила, я вось якраз таки да я спускалася, але гэтыя браму было немагчыма тады адчыніць. Вось тут ёсць нейкі куфар з золатам. І гэтая лакацыя, яна ж яшчэ... А, уже ачышчаная. То бок я ўсіх тут таго. Ладно. Раз яна ачышчаная, то, в принципе, можно глядзецца, бо, по-моему, там яшчэ... По-моему, там яшчэ на версі нешта было. А што вось гэта за пабудова такая? Вось тут. Які ў яе сэнс? Яны сюды бочкі паставілі. Пустыя бочкі. Ну ладно. О, а гэта моя страла. Гэта моя выкліканая страла тут сюды торчыць. Так, агляджуся зараз, што тут яшчэ ёсць. У сэнсе. Мне ж сказалі, што тут усё было ачышчана. Ладно. Зараз яны да мяне прыбягуць, я іх ахаладжальнікам. Всё, яны мяне знайшлі, ладно. Так, зеле. Где там зелья? Зелье малого лечения. И мне на яшчэ. Добра. Ач. А што гэта быў за гук? Нібыта меч кагосьці пагуляў. Что там? Лечение. Мне же сказали, что локация очищенная. Так что, это хлыстня была? Коробочка золота. Посох зомби. Поднимая слабого мертвяка, каб ён біўся за вас. Добре, что я першую забила, а то бы я на своих товарищей подняла бы и накрывала супраць меня биться. Ну, яна сама першая выбегла. Железные злитки. Не буду... А, тут вось гэтая кузня. Куфар, ён же без пастак, спадзяюся. Так, трэба глядзець. Не, няма пастак. Адварвая ра. Аднаручная зброя наносіць на 40% больш пашкоджанняў. Крутая штука. Скрутная гармонія, обруч великой магии. Повышая магию на 40 пунктов. Круто. Так, скрутная гармония, ближайшая стата иллюзия. Не будут агрессивными. Нотатки от месячной кузни. Вау! Месячная кузня. Кузня. Мне удалося наладзіць працу кузні, але я не бачу яе нічога асаблівага. Гэтая зброя, відавочна, была вырабленая тут. Аднак таямніца і зачараванне застаецца таямніцай. Адзінае, што мне ўдалося зразумець на дадзены момант, гэта тое, што чары маюць нейкае дачыненне да з'яўлення месяцаў. Так, як у той секеры, што я знайшла.
Месячная зброя. Сама па сабе зброя вырабленая з таго, што выглядае звычайным металам, але калі на небесах паказваецца месяц, у яе з'яўляюцца надзвычайныя асаблівасці. Здаецца, што пасля заходу сонца месячная зброя атрымоўвае вампірскія здольнасці, высмоктваючы за жыццёвую энергію ворага і перадаючы яе таму, хто трымае зброю ў руцэ. Окей, ну, патлумачылі пра гэта, і я, напэўна, гэтую кніжачку скраду. Вырабленне лёгкай брані. Кавальства павышана. Файна. Значыць, гэта была кніга навыкаў. І... Так, і калі я тут нешта зараблю, то яно будзе мець такія ўласцівасці. Напрыклад, ага, эльфскага ў мяне нічога няма. Жалезная. Так, скурная брэска з жалезны злітак у мяне. Зразумела, нічога такога няма. Жывасрэбны злітак, ачышчаны месячковы камень. А тут ёсць гэтая, як яна назовецца, штука для... Боже, она забыла. Плавильная, вось як называется. Потому что мне по шчырасці не хапае зараз гэтых... Не хапае зліткаў. Файна, калі б яна тут недзе была паблізу. Але, відаць, відаць, яе ўсё ж таки няма. А колькі там патрэбна для жалезнага мяча, напрыклад? Ну, які-небудзь меч ці кінжал. Так, кинжал, по-моему, самый танный. Железный злиток, скуранные обрезки. Скураных обрезков у меня так само немає, что их все попродавала. Ладно. Было б цікаво, насамрэч, паспрабаваць. Але тут трэба прыходзіцца сваімі матэрыяламі. Ну, ладно. Трэба будзе неяк вярнуцца. А пакуль што бадай працягну шлях. Упс. Так, я ўжо і забыла, што мне там патрэбна. Мне патрэбна падмяніць лічбы ў бухгалтарскай кнізе. Ну, вось хаця б паспрабую, як гэта робіцца. Тому што раней, па шчырасці, я ніколі... Ну, я так далёка ніколі не заходзіла ў зладзейскай гільдыі, каб... Ого, што там такое робіцца? Гэта... Ведь? Гэта хтосьці б'ецца. Я зразумела. Прыгожае. Магі б'юцца. Далучыцца да іх ці як? Ну, да іх толькі калі з лукам трэба. Скатазаўра, вітаначкі, божухна, даўно ты не завітвала на мае стрымы. Вельмі радая цябе бачыць. Як маешся? Так. Ага, хтосьці перамог. Хто перамог? Жанчына нейкая. Маг агню. Окей. Ну что, напасти на яе? Мах лёду. Велізарны камень душ, зеле ілюзій. Даўно не завітвала Twitch. У прынцыпе, ну, мне вельмі прыемна, што ты завітала, каб пабачыць мой стрым. Так, ладно, я пакіну. А можа, паспрабаваць яе скрасці? Ух ты ж холера, не. Сама насі такое. Я, напэўна, ад цябе уцяку. О, там мамонт. Причем мамонт прямо там, где я только что была. Наш меня не заважила, выдатно. Малюешь поштовочки с... классно. О, шикарно. У тебя такие классные поштовочки отрымливаются. Мне вельмі приемно, что одна из них будет моей. Ауч. Пробач, волчик. Але ты сам на мяне накінуўся. Ось, зычу табе натхнення. Ось, каб атрымліваліся прыгожыя паштовачкі і каб іх стварэнне прыносіла асалода. Вау, я накіроўваюся ў нешта прыгожае, прям такое у стылі вікінгаў.
Ну, так само ахвярч такая малявала. Под мой стрим? Круто! Так, гэта прямо ўжо становіцца каляднай традыцыяй, каб ты малявала гэтыя паштовачкі пад мае стрымы. По-моему, даволі прыемная традыцыя. Так, ну что там троль. Бачу троля. Зараз паспрабую яго з гэтым лукам падстрэліць. І ён мяне ўбачыў. Выдатна. Ну, гэта не выдатна. Душа захопленая. Цікаво, в якую камень трапила. Ясно. Крыўдна, что лабиринты я... Красенько. Так это... Крыўдна, што душы не трапляюць у адпаведныя камяні, а трапляюць нейкія, якія трымаюцца. Прыгожавая. Так, мне праз яго прайсці лепш абысці, я не ведаю. Пахавальная урна. О, можна. Ладно, пройду праз яго. Ага. Он збірае чего-нибудь. Так, что там есть? Ой-ой-ой! Ауч! Это я, конечно, дарма зрабіла, але нічого, я ж умею лікавацца. Ага, хтосьці мяне ўбачыў, і гэта зноў троль. Буду яго лепш з лука. Лепш, напэўна, все ж таки з лукам тут ісці і, калі што, падстрэльваць усіх, хто хоча на мяне. О, боже, хто я ўбачыла вось гэтую тканіну, мне падалося, што гэта хтосьці на мяне накінуцца хоча. Можна і агледзецца. Даволі цікавае месца. Ці лепш, напэўна, прысвяціць яго даследаванню больш часу. Я палохаюся гэтых штук. Нейкія знамёны, ось шкілет. Ух, страшна, вельмі страшна. Каб мы ведалі, што гэта такое. Але мы не ведаем, што гэта такое. Дарэчы, сюды сесці можна? Не, нельга. А то бывае часам вось такія крывыя крэслы, але на іх можна сесці і сядзець крыва. Ладненько. Ну что, я фактично насквозь пройшла, и мне только 2 тролля потрапились. Вау. Классное место. Так, хто мяне бачыць? Хто хоча мяне забіць? А, яшчэ один троль, ясно. Все ж таки, мне дуже зручна гэтая сістэма з заклёнаў. Тут... што іх трэба ўвесь час змяняць.
треба було його мечом обцілати. Що ж, 3 тролі потрапилися мені у пенсіоні. І знову гэты штуки, які мене зацікавили там, у попередній локації. Так, а тут я бачу нешта звязанае з смокам. Ну, калі-небудзь я да таго вярнуся, але ў мяне пакуль нават крыкаў не хапае. Хаця, гэта ж, па-моему, сцяна. Гэта ж, калі не памыляюся, якраз таки сцяна з новымі смоковымі словамі. Опа, бачу там яшчэ троля. Цікаво, ці змагу я зараз вось так яго падстрэліць. Адсюль. Зараз ён пойдзе і... Не патраплю. Заважыў стрелу. Не ляну тут караскацца зараз. Так, як мне адсюль спусціцца? Такое надзённае пытанне. А можа рэальна схадзіць туды? Бо тут выглядае як... Ладно, мне падалося, яно выглядае як нармальная сцежка, але, відаць, гэта будзе зноўку карасканне па... карасканне па гарах. Таму... О, лесвіца. Супер. Раз тут лесвіца, значит, можна нормально спусціцца. Ужо холодно, так. Адразу бачна, што мы недзе ў паўночнай правінцыі. Недзе непадалёк мусіць быць Морфал. Морфал... А, я яшчэ нават не дайшла да Морфала, а тут ужо... Тут ужо настолькі снежна і холодна. Прыгожа. Конечно, прыгажэй было, калі б неба было чыстае і мы бачылі паўночнае зянне, але так таксама прыгожа. Хтось... О, на аленя накінуўся марозны павук. Можа падстрэліць яго? Что я не могу в его потрапить. Ну ладно, живи, морозный павук. Як утульна зімой глядзець на зімні Скайрым. О так, я таму і вырашыла сёння яго пастрыміць, бо якраз і сняжок выпаў, і вельмі атмасферна атрымліваецца. Белач, вітаю на стрыме. Так, асабліва вось то, што прыйшлі зараз у нейкую паўночную правінцыю. Вось так, ну здаецца, павук мяне больш не бачыць. Што, пераплыць? О, калі у паўночных правінцыях пераплываць рэйкі ў рэжыме выжывання, гэта, канешне, самазабойства. Морфал. І гэта значыць, я абышла Морфал, нават не завідваючы яго. Краб. Бачу краба. Душа захоплена і, напэўна, заняла велізарны камень душ. О, стрелка, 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 yes, раз, стрелки, стрелки. Редкая здобыча. Так, а где мой краб? Я ж подстрелила краба, куда он уплыл? Это звоночек смерти. О. Калі краба нападаюць, то нават баявая тэма не грае. Забираю. Так а дзе ж то краб нікога падстрэліла?
кудись він подівся. Так, вітаю всіх. І ми тебе вітаємо. Багато тут дзвоночком смерті. Назбираю про запас. Хай будуть. У меня ж... у меня уже не только дуже есть место, как протягивать, сбирать все. О, олени. Так, а это что за место? Прямо ледяные гэтыя. Я не памятаю, як яны называюцца, але у гэтых ледзяных кавалкаў дакладна ёсць назва, асобная назва. І вось тут настолько холодно, что прямо лед таки. Железная жила. Ну, у меня, в принципе, есть железо. О, светляшки, светляшки! Светлячки, так само рэдкая здабыча, як і стрелки. Вау, як тут атмосферно такие. Так, божухна, а гэта хто? Чо рыжняе? Так, лепш скарыстацца зелені такого лячэння. Які жах на мяне накінуўся. Нічоруса. Яно, в прынцыпе, патрэбна, калі правильно памятаю, для стварэння гэтай зброі. Ой, ну і зброі, по-моему, таксама брані. Так, адлікавацца і захавацца таксама. Так, нешта там на мапе пазначанае. Можна падысці, каб яно адлюстравалася. Так, і хто на мяне хоча накінуцца? І яшчэ чорусы, я зразумела. А я іх не вон яны. Ось. І гэта не чорусы, гэта павукі, зразумела. Таму яны не знеслі мне палову здароўя адразу, як чорус. Вау, неба праяснілася, толькі... Так, палярныя зянні. Не, палярных зянняў няма, затое вунь некая галактыка. Не буду называць гэта млечным шляхам, бо ў Нірн хутчэй за ўсё знаходзіцца ў зусім іншай галактыцы. Але так, там нейкая галактыка. Вось нейкая вежа. І там, пэўна, зноўку ёсць ворагі, якія хочуць мяне забіць, ледзь убачыўшы. Таму я падкрадуся, каб яна пазначылася мне на мапе. Яна не хоча пазначацца на мапе. Яна хоча, каб я бліжэй падышла, і ворагі мяне заўважылі, так? Форт Снежны Каршак. Тут хтосьці... Так, там хтосьці... Ці то трэніруецца, ці то б'ецца. Не буду ім замінаць. Турма форта Снежны Каршак. Ух ты! Значыць, калі б я прайшла, я б выйшла тут. І мне здаецца, там Коранірна. Так, там Коранірна. Прыгажосць. Дык гэта Інгун Чорны Верас хоча, каб я яшчэ Коранірна аддавала, якія ў Скайрыме, па-мому, не аднаўляюцца. Хаця не зашмат яна хоча. Ладно, яны, здаецца, мяне не ўбачылі.
Нерну Рем HPL. Вітаю на стрімі. Так, мяне на мінулым стріме, на мінулым тыдні я стріміла, а дагэтуль так, недзе каля месяца я зрабіла перапынак. Вось, струк балотнага грыба, вось. І, ну і я вас вітаю на стріме. Радая бачыць. Так, ну а наконт Скайрыма, то яго сапраўды даўно не было. Мне сёння з тым, калі запускала, паказаў, што апошні раз я запускала Скайрым 31 сакавіка, здаецца. У сакавіку, карацей. Вось, так што сапраўды даўно. Вось, палярныя зянні. Канешне, яно зацягнутае... Ах, хмары вельмі недарэчы, але ўсё адно нават скрозь хмары, якая прыгажосць. Просто цуд. Калі неба чыстае, то гэта ж просто чароўнае відовішча. Так, я памятаю. Я памятаю, што вы яе райлі, і я дадала яе ў вішлісту Скайрыме. І спадзяюся, аднойчы я яе набуду. Вось. Але я памятаю пра вашу параду, так што цалкам магчыма, што аднойчы ў яе згуляю. Так, я недзе ў лесе, я недзе заблукала, і хутчэй за ўсё хтосьці тут... Вось. Я заблукала літаральна ў некалькіх метрах ад сцяжыны. Супер. Так, толькі я накіроўваюся кудысьці не туды. Мне ж патрэбна на паўночны захад. Вось, то бок туды. І, вядома, хтосьці хоча на мяне накінуцца. Вось, марозны павук. І за галінамі прямо не бачна было, як я яго забіла. Галіны былі як гэтыя. Так, вось, мне туды патрэбна. Галіны былі як цэнзура. Як давно гульню беларусізавалі? Даўно, дарэчы. Па-моему, дакладна больш за год таму. Я ўжо больш за год стрымлю менавіта беларусізаваны, гэта мод. І сёння ўжо пыталіся, калі будзе запіс, я пакіну спасылку ў апісанні. І таксама... О, краб. А чаму тут краб ляжыць? Што тут робіць грызі краб? Гэта алень яго забіў? Забіў грызі краба? Ладно. І ўсё, мне нагружанасць таго. Ладно. О, буду есці ежу, бо я ж назбірала тут шмат ежы, калі гуляла ў рэжым выжывання. Всё, побеглі далей. Так, наконт беларусізатара. Дык і гульня даволі даўно існуе, і як бы было дастаткова часу, каб яе беларусізаваць. І гэты мод, ён выйшаў, ну вось, як я казала, дакладна больш за... Ого, якая ты прыгажа, не закладайся, машына бегаць за табой, нібы сабакі. Гэта яна кажа, зараз пакажу, яна гэта сказала Орчысе. Не пакажу. Дык вось. Ну, здаецца, я ўжо ўсё сказала даконт. Орчыха. Яна сказала гэта Орчысе, але так як яна была у салам'іным каптуры, які хавае твар, не дзіва, што яна... Ну, напэўна, яна пахваліла мою фігуру. Дзякуй, спадарня, мне прыемна. Вось. І, карацей, гэта проста шыкоўна перакладзена. Адразу бачна, што яшчэ тут не карысталіся штучным інтэлектам, таму што пераклад вельмі якасны, вельмі шыкоўны. Тое, што гэтыя всякія вашыя штылекты. Вось. Ну і так, яно ж даволі даўно ёсць. Дзе яшчэ яго можна знайсці? Пераклад спасылку я пакідала, па-мойму, калі я правильно памятаю, учыці... Ах ты ж халера! Схаваўся. Дык вось, я спасылку пакідала, па-мойму, 4-м відэа з серыі праходжання Скайрыма. Опа, зараз налаўлю светлякоў. Колькі іх тут крута!
якой расы персонаж, орк, орчиха. Вось якраз, дарэчы, я ж толькі што здымала, ставіла каптур, вось, каб паказаць орчиха. Таму што, калі быў першы стрым, я прапанавала гледачам вызначыць, якой расы будзе галоўная гераіня, але ніхто не выказаў ніякіх пажаданняў, таму я вырашыла стварыць орчиху, бо я за оркаў яшчэ ні разу не гуляла. Human Life і танкі. Пераклад рабілі больш за 5 год. Моя бясконцая павага перакладчыкам. Гэта проста цудоўная праца, і я шчыра абажаю, проста абажаю, як гэта было зроблена. О, стрэлкі, таксама рэдкая здабыча. Ой, як яе злавіць? Уляцела. Ну ладно. Прыгажэйшая, чым оркі Толкіна. Ну, напэвна, так. Ну, карацей, так. Гэта першы раз, калі я гуляю Skyrim за орчиху. Звычайна, конечно ж, гуляла за каджытку. І яшчэ за эльфійк таксама гуляла. А за людзей я гуляць, у прынцыпе, не люблю. За людзей, па-мойму, тут гуляла толькі за брытонку. Бо у іх там нейкае паходжанне ад альфмераў, таму я вырашыла раз спрабаваць людзей, то лепш ужо тыя, якія маюць магічнае паходжанне. Так, у меня зноў нагружанасць. Да што ж такое? Все, больш не буду збіраць ногі грозікраба. Лунныя матылькі, вау! Ачмурэць, я заблукала ў нейкае цудоўнае месца. Оп, ладно, ты ляці. А не, ён, відаць, зараз прызямліцца, і я змагу яго злавіць. Месячковыя меткі. Ось. Месячныя. Тоже. Ап, не дацягнуўся. Ну ладно, няхай гэтыя жывуць. І, конечно, так і вісяць у паветры цікава. Так, а я тым часам набліжаюся да самотніка. І уваход у самотнік, калі не памыляюся, знаходзіцца вось недзе тут. Неяк так у яго трэба ўваходзіць, то бок мне трэба зараз павярнуць на захад і там прайсці да ўваходу. Так, мне здаецца, тут недзе Коранірна. Так, Коранірна. І палова ўжо сабраная. Конечно, та гаспадарыня зашмат хоча, каб я ёй давала гэтыя карані. Так, а там што такое? А, там яшчэ адзін грозікраб. Не буду больш на іх кідацца. Ці не здарэдзішся сёння да вечніка? Добра, я зарэджуся, калі ён будзе яшчэ гуляць, то я тады зладжу да яго рэйд без праблем. Калі што, запрашайце, я зусім не супраць рэйдаў. Толькі 20 хвілін гуляе. А мне чамусьці здавалася, што я ўжо бачыла абвестку. Так, гэта на мяне хоча напасці павук. Ну і ладно. Не павук, а чорус. Жах які. Я спадзяюся, яны мне ніякіх хвароб не зачапілі гэтыя чорусы і іншыя пачвары, якія на мяне кідаліся. Так, актыўныя эфекты. Не, ўсё добра. Я ніякіх хвароб не падчапіла. Так, в прынцыпе, тут можна паадкрываць лакацыі, раз я тут. І можна будзе потым завітаць вось
Мост смока, статуя Міриди. О, можна буде до Міриди завітати. Ну, давайте, справді, зробимо круг, завітаємо. Хоча статуя Міриди, по-моєму, починає квест який. Ні, лепш на зворотному шляху я де я завітаю. А пакуль накіровуємося у самотник, подробляти бухгалтерські книги. Звісно, самотник файно побудований, де його так просто не подійдеш. Так, може ось тут уваход, то бок мені потрібно переплити. Так, фактично придется переплыть и можна ось так обойти. Ладно, обойду там, где сухо. Калі б я была каджиткой, я б докладно обыходила, бо гэта ж не канонка, бо коты любили воду. Ну, конечно, бывает коты, якія любяць воду, але ж гэта даволі рэдка. Рэдкая з'ява. А гэта у нас што? Гэта нейкая хаціна? Што гэта за хаціна? Хаціна Мікі. Оу. Ладно, адмычка табе ўжо не спатрэбіцца. А што гэта за дзённік? Ну вось, пасля столькі гадоў жыцця ў лесе каменная падагра ўсё ж дабіла мяне. Напэўна, гэта нічога. Усе мае сябры даўно памерлі. Застаўся толькі бядак Міка. Ён заўжды быў верным спадарожнікам, і я ведаю, што ён здольны паклапаціцца пра сябе. Спадзяюся, аднойчы я ўбачу яго зноў. Ага, то бок Міка гэта ягона сабака, напэўна. Напэўна, сабака. Ой, на што мне хлеб? Ладно. Дзякуй за пачастунак. Хаця хлеб, напэўна, тут ляжаў уже даволі далёка. Ой, далёка, даволі даўно, і таму я, можа, ўжо і зацвіў. Вязанка чеснока. Танец у огні. Красомовство повышенное. Не прикладенная книжка. Коль што. До рэчы, трэба было будзе завітаць на старонку да іх, да перакладчыкаў. Магчыма, яны ўжо ўсё паперакладалі, але я яшчэ не абнавіла іх пераклад. Кофе, драўляная мыса. А я, ну так у тэкстуры правалілася. Ладно. Што ж, абыходжу, накіроўваюся ў самотнік. Такое пахмурнае надвор'е. Дрэва вывернутае з карэннем. Ага, мядзвежая пячора наперадзе. Мабыць, не варта туды савацца. Можа, сапраўды лепш проста пераплыць. Зараз пагляджу, як гэта... О, гэтая рака яшчэ ідзе. Так, сапраўды, напэўна, варта пераплыць. Бо рака дуже вялікая. І заадно сабраць каранір на 11. Клада гліны. Ну, гліна мне зараз патрэбная, бо мне ўсё яшчэ няма маёнтка. Самотніцкая лесапільня. Файна. О, колькі тут гародніны вырашчваюць. Самотніцкая лесапільня. Не буду туды уломвацца. Так, а самотнік, значыць, наперадзе. Я так разумею, гэта сцяжына, якая вядзе да яго. А там што? Там нешта смачненькае, напэўна. О, абрэзкі скуры. Якраз якіх мне не хапала там у гэтай, якія у месячнай кузні. І нікога няма. Я хацела пачаставацца. Хацела, каб мяне пачаставалі. Ну, ладно. Уже, напэўна, пайшлі спаць. О, неба ачышчаць. Вау. Мастер такі прыгожы. А 10 секунда? 10 секунда.
можа ў секунды гэтае новае, ну, ў сэнсе маладзік, таму і не бачна. А масер прямо, вау, такі вялікі прыгожы. Гэта месяц Нірна, называецца масер секунды. Большы чырвоны гэта масер, а меншая гэта секунда. Стары... Гэта там Старфілд адбываецца. Не ведаю, можа і там. Я ў Старфілд не гуляла, і вы шчыра не памятаю, там які. Там чырвоная планета. Калі чырвоная, то цалкам магчыма, што і на масеры. Так, я ж у правільным кірунку іду. Так, правильно. А калі пайсці туды, то там будзе нейкая медаварня, напэўна. Вартава. Кажу, што Альфред Плач Буры замардаваў вярхоўнага караля сваім голасам, разадраў яго крыкам. Ага, тут вежа, стайні і нейкая медаварня, якая даволі далекавата, наколькі я зразумела. Вау, а гэта там што? Вось гэтае. Што гэта такое? Судзячы па ўсім, гэта статуя Мерыдыі. Яна прама наперадзе. Але выглядае, канешне, вау. Асабліва ўначы. Проста ачмурэнна. Так, напэўна, гэта статуя Мерыдыі. Прама. Вау. Эпічна. Сапраўды эпічна. Я так ішла ў самотнік, не хацела ісці да статуі Мерыдыі спачатку, але... Так, ладно, спачатку самотнік, потым завітаем туды, бо так прыгажосць прапускаць гэта проста блюзнерства ў дачыненні Мерыдыі. Самотнік. Гэта ж вось. Так, вось якраз. Тут наперадзе будзе ўваход, так што гэта нават добра, што я паднялася да гэтай вежы, бо якраз такі тут такі, ну, інструменты, вырабляць зброю, ўсё па сумленным кошце. Каджыцікі тут! Гэта ж па-моему. Дай тебе сябра, як я магу паслужыць тебе. А гэта ж той жа, якіх мы сустракаем у самым пачатку, я не памятаю. Істоты пустыні, Сівер падзівае нас да костак. Вайна ускладніла ваше падарожжа? Насамрэч, наадварот. Жаўнеры нашыя лепшыя пакупнікі, бо мы прапануем тавары, якія яны не могуць здабыць іншым чынам. Прасіся да зараз, калі ў краіне неспакойна, было задумка Эрысада, дзе іншыя бачаць толькі небяспеку, ён бачыць магчымасць. А, так, гэта, па-моему, той караван, які з самого пачатку. Што ў цябе ёсць на продаж? Паглядзі. Можа, яму сапраўды нешта прадаць. Напрыклад, алоэ. Што за лісце алоэ вера? Адкуль яно ўзялося? Яно было такое ў Скайрыме? Сур'ёзна? Вау. Складкі месячны цукар. Можа прадаць яму месячны цукар? Коркавы карэй. Так, адкуль у мяне такія складнікі? Гэта я купіла. Гэта я купіла, не прадала. Зразумела? Ладно. Складнікі. Месячны цукар. Ён, значыць, прадае алоэ вера? Так. Добра, я тады яму прадам яго. Паснік, лаванда. Што яшчэ такога прадаць? Пчалінае гняздо. Торг светляка. Ён не хоча купляць яго. Ясна. Яйка чоруса. О, яйкі чоруса не, я сабе пакінуў. Скруткі. Супер, я прадумаю яму скруткі. Бо я імі ўсё адно не карыстаюсь. Зелля жывіца соннага дрэва. Здрава павышаецца на 100 пунктаў. Крутая штука. Зелля ад цалення ад хваробаў.
прынцыпе, не патрэбна. Улучшение здоровья, микстура здоровья, устой эмоции. О, тяговитость повышается. Вопратка, обруч великой магии. Где зелье вопратка зброя? Месячная столовая секера. Не, я ее хочу разобрать. Она, конечно, тяжкая, але мне бы хотелось ее разобрать. А розна, аметист. О, файна. Я ему попродаю всякие вот этой каштоўнасці, якія... А, ён уже не зможа у мне купить. Ну ладно, все одно я файно так скинула трошки. Ражен, да. Сардечно запрашаем у стипу лагер каджитов. О, якая ты ветливая. Трымай руку при сабе, злодзею. А, так, я ж у гэтых... У броні Соловьёў. А Соловей гэта злодзей. Ну ладно. Мне вось цікава, што робіць смок народжаны, калі яго втыкаюць в абароты? Няўжо тому можна навучыцца? Конечно, можно. Власне кажучи, я і вучуся. Кожны раз, павышаючы ўзровень, вы можете абраць новую здольнасць, але вы можете захаваць ачкі здольнасці для пазнейшага павышэння. Так, ну што? Ага, вось, дарэчы. О, гэта тень? Так, гэта тень, прикольно. Дарэчы, вось сумлен. Так. Сумленныя прадаўцы гандляры не хочуць са мной мець справы. Гэтыя... Калі ты накіроўваешся ў блакітны палац, магчыма, табе трэба змяніць вопратку. Ладно. Але ж я не накіроўваюся ў блакітны палац. Я збіраюся красці. Всё усялякае. Ладно, мяне хтосьці бачыць, і мяне бачыць вось ён. Джарыра. Бачу, ты не стутэйшы, я таксама не стутэйшы. Думаю, мы можам пасябраваць. Ну ладно. Ідзеш праз самотнік, мабыць, хочаш зарабіць лёгкі грошак, га? Што ў цябе на розуме? Рэчы, якія можна прадаць, легко знайсці, рэчы, якіх ніхто не хопіцца, рэчы невядомага паходжання, або тыя, што бескарысна ляжаць у нечым доме. Гатовы паспрачацца, мы з табою вельмі падобныя. Чаму б не зрабіць наступны крок? Мы можам дапамагчы адзін аднаму. Мы з маёй сястрой Дзіджай шукальнікі скарбаў. Нам падабаецца збіраць рэчы. Окей, я слухаю. Я адразу заўважыў, што ты выглядаеш разумна. Праз вайну нашмат больш караблёў праходзіць праз гэтыя докі. На іх горы, зброі і грошай, але мала народу. Яны праходзяць праз небяспечныя воды. Нас цікавіць адна з гэтых пасудзін, бягунь па лёдзе. Маяк самотніка будзе весці яго да прыстані, але калі агонь згасне, бягунь па лёдзе сядзе на мяліну. Дык ты хочаш даручыць мне затушыць агонь на маяку? Якая цікавая ідэя. Мяркую, калі б нехта зрабіў штосьці падобнае, ён бы абавязкова атрымаў частку здабытку. І ён расказвае мне пра гэта, калі вартавы прайшоў. Так, калі хтосьці затушыць агонь на маяку, потым сустрэнецца са мной на прыстані, несумненна, я пакажу яму, дзе знаходзіцца. Окей. А што здарыцца з камандай карабля? Не турбуйся за іх, мы зробім так, што яны выйдуць сухімі з вады. Мабыць, нават заплацяць нам за гераічны ратунак. Ясна. Зладзіць караблі крушэння. Ну, ладно. Лепш за ўсё з імі нам размаўляць радзей. Так, згодна. Я спадзяюся, ты адсюль зваліш, я змагу зламаць замок. Так, дык вось, я ж пачала размаўляць пра сумленных гандляроў, і сумленныя гандляры не хацелі са мной мець справаў, а не сумленныя, як... Ну, не зусім сумленныя, як каджыты. Яны вось нармальна са мной пагандлявалі, нягледзячы на тое, што на мне зброя Салаўёў. Так, вартавыя, давайце, хутчэй. Што вы такія марудныя? Ось, добра.
Мяне не бачаць. Выдатна. Пс. Я спадзяюся, гаспадароў няма дома. Хаця уначы спадзявацца на такое даволі... Ясна, гаспадары дома. Але яна мяне не бачыць, як цікава. Так, ладно, я, напэўна, зараз выйду. І прагартаю час, ці нават знайду... Ух ты, мне падабаецца гэты сімвал. Тут яшчэ сімвал вось месяца. Ось, па-моему, гэта сімвал Гекаты. Класна. Так, мне трэба знайсці фодары Анджеліны, дзе пераначаваць. Дзе тут можна пераначаваць? Мапа. Прамяністае ўбранне, гуллівы пацук. Напэўна, гэта ў гуллівым пацуку. Гэта ж так, гэта гуллівы пацук, і спадзяюся, тут можна пераначаваць. Вось, а ў дзень я туды... Звычайна злодзеі робяць свае крадзяжы ўначы, а я ў дзень. Так, мне хацелася зняць пакой. Натуральна, ён ваш на дзень. Я пакажу табе пакой, праходзь сюды. Давай. Не. Кроме таго, вершнік сёння гуляў у Мікі Мауса. Клас. Ну, хто хоча, можа зараз завітаць да вершніка. Нерну Рэм, ён правильно напісаў гэты яго імя, так што можаце проста скапіяваць і ўвесці ў пошук. Так. Скажы, калі спатрэбіцца штосьці яшчэ. Вау, які файны пакой, мне прям падабаецца. Сярод драўгаў. Ух ты. Так, гэта нешта цікавае, і, па-моему, мы гэта не чыталі. Сярод драўгаў. Аўтар Бернадетта Бэнцен, калегія Зімаўлада. Клас. Мінула 7 месяцаў жыцця з істотамі, пакуль яны нарэшце быццам бы прынялі мяне. Ну, прыняць не самае ўдалае слова, але, здаецца, яны вырашылі, што я не ўяўляю для іх пагрозы і паступова спынілі свае напады. Нягледзячы на тое, што я больш чым здольная адбіцца ад іх, камбінацыі заклёнаю агню і адвароту звычайна дастаткова. Я прызнаю, што стамілася ад неабходнасці ўвесь час захоўваць пільнасць, калі яны побач. Я ніколі не даведаюся, ці было паміж імі нейкае пагадненне, або фразы, якія яны вымаўляюць на гэтай паганскай мове, якую я не магу нават паўтарыць, а тым больш транскрыбаваць. З часам я даведалася больш пра іх намеры ў адносінах да мяне, з іх агульных рухаў і тонаў, а не з канкрэтных словаў. Варожасць любой істоты лёгка прачытаць, але ў гэтых найбольш своеасаблівых жывых перцвякоў з такімі варыяцыямі ў хадах і хуткасці тое, што азначае варожасць у аднаго, можа быць проста выпадковым рухам у іншага. Вочы, здаецца, лепей за ўсё выдаюць іхныя намеры, і я прызнаюся, што ў сваіх мроях часта бачу гэтыя святлівыя кропкі сярод бясконцай цемры. Мне заўсёды было цікава, чаму старажытныя святары культу Цмока настойвалі на тым, каб іх паслядоўнікі былі пахаваны разам з імі. Цягнуць разам з сабой на смерць сваіх падданых, гэта, здаецца, вяршыня паганскай марнасці. Але, увайшоўшы ў іхную бытнасць, я пачала заўважаць прычыны. Штодзень які-небудзь гурток драўгаў прыбіраўся да саркафага свайго святара і падаў перад ім ніцма. Некалькі гадзін гэтага, пасля чаго старанная ўборка тэрыторыі. Падобна на тое, што прыхільнікі святароў Цмока працягваюць пакланяцца ім і пасля смерці, што таксама тлумачыць лютасць, з якой яны абараняюць іх пакоі. Мінула некалькі тыдняў, першым я адчула сябе камфортна, наблізіўшыся да месца адпачынку святара Цмока. Цаль за цалей, пакуль рыкаючы драўгам
рыкаючым драўгам вакол мяне не надакучыла адгароджваць яго ад мяне. Мне ўдалося наладзіць некалькі простых заклёнаў для назірання вакол магільні, каб я магла зразумець, якія магічныя энергіі там дзеюць. Калі чарговы гурток драўгаў прыйшоў пакланіцца святару, я заўважыла, што адбываецца нейкі перанос, адметная плынь жыццёвай сілы паміж прыхільнікамі і гаспадаром. Тут я нарэшце зразумела паняцце воскрешэння сярод культу цмока. Другое вечнае жыццё было абяцана толькі тым, хто зышоў да святарства, але меншыя функцыянеры ўнеслі сваю жыццёвую сілу, каб падтрымліваць іх у вечнасці. Я не ведаю, з якой вечнай крыніцы яны чэрпаюць сваю сілу, але відавочна, што кожны драўр нясе ў сабе толькі ціхі шэпт жыцця, і што вечар распальвае яго, адпачываючы ў сваёй нішы. Цяпер я веру, што гратэскныя формы, якія мы бачым у курганах, насамрэч былі цалкам пахаванымі мужчынамі і жанчынамі, і толькі за тысячы гадоў, якія мінулі з таго часу, яны змарнілі да стану страшэнных пачвар, якіх мы ведаем зараз. Калі б мы наведалі курган адразу пасля яго пабудовы, мы б нават не зразумелі, што хтосьці з яго жыхароў ужо не жывы. Гэтыя знаходкі і экстрапаляцыі натхняюць мяне і мой розум і мой розум цягнецца да курганоў. Я спынілася тут, у калегіі, толькі дзеля таго, каб перапісаць гэтыя нататкі і пазбіраць дадатковыя харчы для больш працяглага даследавання. Мая новая надзея навучыцца элементарным спосабам размаўляць з імі, бо нават уяўленне таго, аб чым яны маглі б расказаць нам пра раннія туманныя часы, агаломшвае. Якая класная кніга, по-моему, і не чыталі. Так, танец у агні. Яго, по-моему, чыталі. Я памятаю. Вода вандроўнік на тундры, а ён не перакладзена. Цяжка глядзець, бо нельга настроіць якасць. А дзіўна, чаму нельга настроіць якасць, бо гэта ж звычайна, звычайная налада. У Твічы так мусіць быць магчыма, бо ў мяне з гэтым няма ніякіх праблем. Ей нельга настройваць, все, я зразумела. Наладжваць, пакуль не хапае падпісанта. Я зразумела, у чым фішка. Так, ліставанне. Так, яшчэ нешта, нейкія цікавыя кнігі. Нейкае ліставанне. Арханенская справаздача, яе чыталі. Кніга Дэйдра не перакладзеная. Менш лабірынт. Шыльдо. Гэта ж пра якраз той лабірынт. І, по-моему, мы яго чыталі. Ці не? Не памятаю. Ладно, пачытаем якраз такі, таму што я праходзіла праз лабірынціян. Так, малы лабірынт, Шыльдор і лабірынтыян. Ці лабірынтыян? Я не ведаю, на які склад націск. Спадар магільшчык завітаў. Вітаю! Радая вас бачыць. Так, сучасная вядомасць прыйшла да лабірынтыяна ў пачатку трэцяй эры. Менавіта там была знойдзена частка посуху хаоса, які стаў важнай часткай перамогі над Ягарам Тарнам, пасля якой скончыўся імперскі сімулякар. З тых часоў гэтае месца ўкаранілася ў свядомасці ўсіх падданых імперыі, і руіны час ад часу наведваюць паломнікі, лаялісты, якія паўтараюць шляхі вечнага чэмпіёна. Аднак мала хто ведае, як лабірынтыян атрымаў сваю назву. Замарочныя руіны першапачаткова былі пабудаваны як храм цмокаў. Потым яны выраслі ў Бром-Юнар, вялікі горад той эпохі. Некаторыя мяркуюць, што Бром-Юнар быў сталіцай Скайрыма на піку ўплыву культа цмока. Існуе замала гістарычных запісаў, каб пацвердзіць або абвергнуць гэта, але вядома, што святары культа вышэйшага рангу сустракаліся ў лабірынтыяне, каб абмеркаваць пытанне кіравання. Бром-Юнар, аднак, разваліўся разам з астатняй часткай культа цмока, і гэтае месца заставалася занядбаным на працягу многіх гадоў, нібы згасаючы напамін аб тых сумных для нордаў часах.
Толькі ў дні Шалідора руінамі зноў пачалі карыстацца. Архімаг Шалідор быў вядомы сваімі подзвігамі ў першую эру. Розныя паданні распавядаюць пра тое, як ён на самоце змагаўся з двамерскімі легіёнамі, пабудаваў горад Зімаўлад, толькі прашаптаўшы заклён, скраўшы сакрэт жыцця ў Акатоша, ці сам будаваў лабірынт Ен. Нягледзячы на тое, што многія легенды пра Шалідора гіпербалізаваныя або проста выдуманыя, мы можам выявіць долю праўды ў яго ўдзеле ў стварэнні лабірынта Ена. Шалідор стаяў на папярэднім краі руху за ўвядзенне больш высокіх стандартаў для чараўнікоў і за тое, каб чары не выкарыстоўваліся звычайнымі грамадзянамі. Гэтым яго намаганням сумнеўна прыпісваюць першапачатковую арганізацыю станаўлення школ магіі, а таксама заснаванне калегіі ў Зімаўладзе. У адпаведнасці з гэтымі мэтамі Шалідор пабудаваў свой лабірынт у руінах Бром'юнара, каб выпрабоўваць здольнасці новых архімагаў. Нягледзячы на тое, што сама навігацыя па разбураным горадзе не была часткай іспыту, многія кандыдаты не вытрымалі гэтага падарожжа. Шалідор цаніў як акадэмічныя веды, так і практычныя навыкі, і каб проста патрапіць у лабірынт, патрабавалася якраз апошняе. Дарэчы, як тут можна прайсці па ім? О, ён... Так, я зараз гляджу якраз. Ух. Але ж, по-моему, там просто ўваходзіш і ідзеш прама і нават шукаць нічога не трэба. Ну ладно. Зато вось бачна, што ён у выглядзе выглядзе пясочнага гадзінніка. Ось. Лабірынт Шалідора — гэта насамрэч два ўзаемапранікальныя лабірынты ў выглядзе пясочных гадзіннікаў. Ну вось, як я і сказала. Адзін лабірынт нельга прайсці, не выходзячы з другога, што робіць адзіную існуючую інструкцыю для іспыту асабліва загадкавай. Увайдзі двойчы, выйдзі аднойчы. Змяненне павядзе да цябе да разбурэння. Толькі ілюзія паказвае шлях да аднаўлення. Не выклікай, але будзь выкліканым. Вау. Окей. Мы можам толькі здагадвацца, якім магло быць рашэнне гэтага іспыту, бо лабірынт Ен стаў сумна вядомы не толькі колькасцю патэнцыйных архімагаў, якія там загінулі, але і вялікай скрытнасцю тых, каму ўдалося яго прайсці. Лабірынт Ен з часам перастаў выкарыстоўвацца, і сучаснымі інстытутамі магічных даследаванняў ён разглядаецца як сімвал больш жорсткай эпохі. Руіны зноў ляжаць пустымі, напоўненыя дзікімі жывёламі, а падарожнікі іх пазбягаюць. Я якраз прайшла праз яго. Ну, ў сэнсе не лабірынт прайшла, а проста прайшла па той мясцовасці. Аднак доўгай гісторыі спадчына гэтага месца, здаецца, пасціраецца з нашай свядомасці толькі тады, калі самі руіны патонуць у моры. Так, класная кніжка, пацалімую. Цалому клюбаем атуля. Так, гэта пра цёмных Аурус, і, па-моему, гэта чыталі, і гэта чыталі. Вось. Нарастаючая пагроза. Гэта яшчэ не пракладзеная кніга. Скарочная гісторыя імперыі, том 4. Па-моему ж, усё гісторыю Марыхата. Па-моему ж, усё мы гэта чыталі. Гісторыя імперыі. Вось шчыра не памятаю. Так. Што у нас тут? Амулет Слендера, по-моему, ёсць. Ну ладно. Скрасці золата, гэта ж. Олаф і Цмок. Не перакладзеныя. Што мне ўжо столькі золата? Мне яго так багата. Сілі рэгенерацыі, настой эмоцый, бубен. Хаця гэта хутчэй барабан, а не бубен. Так, і што тут у нас? Прыроджныя завары. Якое смакоце, мне аж наесці захацелася. І ніякіх рулетаў. Так, зараз 4 гадзіны зранку, можна, в прынцыпе, адпачыць 8 гадзін і наведацца тады у тое месца, адкуль мне трэба ўсяго пакрасці. Ну, прачынаючыся, добра адпачыўшы. Так, мне хоць дадаўся той эфект, такі павышэнне
Павышэнне, добры адпачынак, усе навыкі растуць хутчэй. Файна. Я добра адпачыла, вось тут яшчэ нейкія кніжкі, сапраўдная Барэнзія, аб нападах оркераў, біяграфія Барэнзіі, скрыначка. Так, што у нас тут за скрыначка? Золото. Просто золото. Бухгалтарская кніжка. Гэта не яна мне патрэбная? Не, не яна, бо не рэагуе. Так. Павышэнне ўзроўня. Запас сіл павышу. Таму што вечна не хапае гэтага. Увесь час не хапае трываласці, каб цягаць рэчы. Так, скрытнасць, лёгкая броня, стральба з лука. Мабыць, у мяне ёсць ужо нейкія цікавыя навыкі. Крытычны стрэл. Цвёрдая рука. Прыцэльванне запавольвае час. О, нарэшце. Просто шыкоўны навык. 50 цвыкаў. Верагоднасць пахіснуцца. А што тут, дарэчы? Як там навык называецца? Спрытняга? О, спрытняга. Клас. Непрыкметнасць, мяккія рухі, шумадаспехаў знижаны. О, ціхі перакат. Вось гэта класнае. Націсканне кнопкі хуткага бег падчас скрытнага руху прывядзе да ціхага перакату. Вельмі класны навык, дазваляе хутчэй перасоўвацца. Хуткі рух у рэжыме скрытнасці не ўплывае на прыметнасць. О, круто. Паверьте, переход в режим скрытности, припиняя бой, примушает отдаленных ворогов зупинить вас з очей. Ось це прям ба. Ну, файно, пакуль навучилася. Так, добренько. Здається, завжди треба зробити нешта яшчэ. Так, добренько, я туди виходжу і йду. Солодкий рулет, але мене всі бачать. Так, хто мене бачить? Ён мене бачить. Опа. Ай, шкода, що богеми нема. Все, я скрала. Скрала солодкий рулет. I tell you the Dragonborn comes. В голосе моц усіх паночних богов. От смока народжений до нас прийшов. Кожний ворог Скайріма, хай страшиться його. От смока народжений до нас прийшов. Самой темрой не стане, а легенда живе. От смока народжений до нас прийде. Клас. Я сподіваюся, я не дуже кошмарно співала, бо я щиро не умею співати, і сподіваюся, що я нагучала більш-менш. Я постаралася перекласти эту песню. Ну, в сенсі, я не перекладена, я постаралася проспівати її переклад. Быць старым даволі блага, дачка прыносіць не есці, а працаваць ужо не трэба. Ну, я рада за цябе. Так, усё усяляка. Цяпер я магу зайсці сюды легальна. Важна выглядзіся вакол, напэўна, знойдзеш тое, што шукаеш. Кажы не, калі не, скажы мне, пашукай гэта на складзе. Так. Брейран сказаў, што твой прыход у горад адбыўся падчас смяротнага пакарання. Напэўна, тое яшчэ было дольш. Так. Ну што ж, мне трэба ў цябе ўсё тут паскрадаць. Так, яна ж зараз пойдзе мяне пільнаваць. Так, яна пойдзе мяне пільнаваць, значыць, трэба дзейнічаць хутка. Так. Ці яно... Ага. Яно не тут. Вось, бухгалтарская кніга. Вось папраўкі. Цішэй. Всё, я...
Так, яна вийшла, і я туди со скриночки. Ці яна... А. Яна така обернулася і... побігла. Ладно, ладно. Ладно, яна мяне пільнуе і не дае скрасці са скрыначкі. Ну, галоўнае, што я паспела падрабіць тыя лічбы. Добренька. Раз мои справы ў самотніку ўжо завершаныя, тады, напэўна, давайте пойдзем да свяцілішча Мерыдыі, завітаем. Так, свяцілішча Мерыдыі. Для гэтага трэба выйсці спачатку. Што ж, я файна паспела падрабіць тыя лічбы. Так, большасць паставак у самотніку займаецца ўсходняя імперская кампанія, якую фінансуе імперыя. І надпіс на англійскай. Не думала, што ў Скайрыме уходила англійская мова. Так, свяцілішча Мерыды. Яно, па-моему, прямо па курсе. Вось, так, проста ісці прямо. І цікава, удзень яно ж, напэўна, не бачнае. Ну, вось гэтае святло, якое я бачыла ўначы. Інструменты, вырабы зброя. Так, гэта вось мае гаджетікі гандлююць. А калі сюды... А, так, а які сэнс тады ў гэтай агароджы? Дзіўна. Нібыта балкон такі. Так, як там яно бачна, калі ўначы? У сэнсе, калі не ўначы. Яно ўсё адно бачнае, яно такое яркае, што ажно яго нават удзень бачна. Так, я, можа, зараз... Так, зараз... Вось, я зараз пачакаю, каб яно было прямо ўначы, бо дужа прыгожа атрымліваецца. Вось. І неба дастаткова чыста, каб палюбавацца на паўночнае ззянне. Цудоўна, проста цудоўна. Так, ну што, наведаемся ў свяцілішча Мерыдыі. Канечне, лепш трэба было, напэўна, да захаду пачакаць, бо ну, калі гартаўся час, то захад быў такі прыгожы, проста ўсё такое ружовае. Сутылькі. Ну ладно, калі выйду са свяцілішча Мерыдыі, тады прыгартаю час да захаду, каб палюбавацца ім. Так, свяцілішча, яно наверсе. А як жа туды падняцца? Напэўна, я недзе прапусціла падыход да яго. Ну, мабыць. Там была сцяжына? Так, по-моему, там была сцяжына. Зараз вернуся. Ці мне здаецца, не было там ніякай сцяжыны, вось не памятаю. Не, напэўна, не было ўсё ж такі. А як жа тады да яго падняцца? Можа, па мапе будзе бачна? А, можа, проста абысці? Ну ладно, спроба не хвароба. Паспрабую прямо прайсці. Вау, якая ў нябёсах прыгажосць, просто цуд. Як пашанцавала, што гэтай ночы неба чыстае. Так, мяне хтосьці бяжыць забіваць. Я зразумела. Чалец культа Баэції. Ты заплаціш. І за што я заплачу? Нарэшце годны супраціўнік. І я яго адразу ж пасля гэтага ўскрыку забіла. Наведацца пра культ Баэції. Так. Адмычка выпрабавання Баэції. І... золата. Даведацца пра культ Баэції. Гэта яно ў кнігах ці ў розным? Выпрабаванне Баэції. А, гэта прям часопіс такі? Знайсці свяцілішча Баэції. А выпрабаванне Баэції ніжэй напісана гісторыя, праўда. Няхай яна будзе папярэджаннем для тых, чые вушы чуюць, а сэрцы адчуваюць.
У пэўны дзень, у пэўны час верныя згуртаваліся, каб справіць пэўны рытуал, спадзяючыся на ўвагу сваёй гаспадыні. Дзень быў абраны верна, абрад быў беспамылковым. Вострым лязом праляцеўшы скрозь завесу, яна яе ўласнай асобай з'явілася перад імі жахлівая і раскошная. Яна з'явілася апраўленая ў эбаніт, цямнейшы за ноч, несучы клінок, які палаў ярчэй за сонца. І хоць яна прыняла аблічча данмерскай каралевы-ваяўніцы, яна ўзвышалася над імі, нібы статуя, выразаная з самой чырвонай гары. «Навошта вы патрывожылі мяне?» У захапленні першы з іх заспяваў: «О, баэце, прынц змоў! Ашукальніца нацый, каралева ценяў, багіня разбурэння, мы прыйшлі, каб пакланіцца табе». Дарэчы, тут перакладзеная прынц, але прынц на англійскай таксама можа азначаць і князь, так што можна перакласці як баэце, княгіня змоў. Яна зірнула на сваіх паслядоўнікаў, якія сабраліся там. Нахмурыўшыся, яна спытала першага: «Скажы мне, той, хто як быццам ведае мяне, як мне пазнаць цябе?» Застрашаны ён выгукнуў: «Кожную ноч я малюся табе, кожную ноч я выклікаю твае цудоўныя імёны. Канешне ж, ты памятаеш гук майго голаса твайго найбольш адданага паслядоўніка». Яна нахмурылася і выпусціла працяглы ўздых, а потым ён раптам знік, бо паветра з яе лёгкіх развела яго. Павярнуўшыся да другога, яна спытала: «А ты як мне вызначыць вартасць твайго існавання?» Агаломшана сіла яго голаса, ён укленчыў перад ейнай цёмнай фігурай. Яна плёснула далонем, і ён таксама знік. Да трэцяга: «А ты скажы мне, як мне адрозніць цябе ад тых, ад якіх не засталося і следа?» Узрушаны і знямелы знішчэннем сваіх таварышаў, ён прашаптаў: «Злітуйся з нас!» Яна двойчы міргнула. З першым разам ён быў у агоніі, з другім ён быў знішчаны. Яна кінула з папяляльным позіркам астатніх і сказала: «Я не даю літасці». І ўсё паўтарылася з астатнімі. Яна патрабавала доказаў, яны не прапаноўвалі нічога. Нарэшце яна дайшла да мяне. Яе вочы палалі гневам, язык быў вільготным ад нянавісці, і яна вымавіла: «З усіх маіх верных засталося двое. Скажы мне, перадапошні, чым ты дакажаш сваё існаванне?» «Токіо Колд, вітанкі!» Без ваганняў я агаліў свой клінок і занурыў яго ў грудзі таго, што сядзеў побач са мной, і бесстрашна адпавёў: «Спытай таго, чыя кроў зараз сцікае з майго клінка, ці існую я». Яна усміхнулася, і брама забыцця адчынілася паміж зубоў яе. Потым яна сказала: «Скажы мне, цяпер апошні з маіх верных, чаму ты застаешся, калі іншыя не?» Я падабраў свой клінок і ўзняў яго, вымавіўшы: «Я жывы, бо гэты мёртвы. Я існую, бо я маю волю, каб рабіць гэта. І я застануся, пакуль існуе плён маёй працы, такі, як кроў, што сцякае з гэтага клінка». Прыняўшы мой падарунак, яна кіўнула і сказала: «Несумненна. Калі падчас чытання кроў у тваіх жылах бруецца, а твой розум палае агнём, тады баэце, як лічу цябе, і разумней за ўсё прыслухацца да яе, шукай яе на ўзвышшы, з якога бачны Ветрагорск. Сустрэнься з намі там і прайдзі выпрабаванне». Ладно, не зусім моя даедра, дакладней, зусім не моя. Ладно, мабыць, калі-небудзь я вярнуся на гэтага квеста, але не зараз. Так, а цяпер як мне падняцца да свяцілішча Мерыды? Так, а хто на мяне кідаецца? Ну хто яшчэ? Чаму ўсе хочуць мяне забіць? Ладно, пакуль ты выкарыстоўваеш шчыт, я буду выкарыстоўваць лячэнне. Зеле на лячэнне, хуткай магіі, залаты пярсцёнак з дыямент, вау, оркская броня і оркскі шалом, і ўсё яно горшае да маю
за маю гэтую броню, якая на мне зараз за салаўінаю. Так, ну што ж, ага, відаць, вось гэта падыход да свяцілішча. Так, напэўна, марна спадзявацца, што на мяне там ніхто не накінецца. Паглядзіце на мой храм, што ляжуць у руінах. Гэткае пастаянства смяротных, іхных спраў, іхных сэрцаў. Статуя Мерыды. Калі яны не любяць мяне, як можа моя любоў дасягнуць іх? Справядлівая завага. Вау, які прыгожы зараз краявід. Просто. Вау. Вось гэтая статуя высіцца на фоне, на тле паўночнага зяння, і яшчэ і Масара. Просто ачмурэнна. Чмурыць як прыгожа. Так, окей. Ну, вітаю тебе, статую. Аднаві мою путяводную зорку, каб я могла накіраваць цябе да твайго лёсу. Так. Ага, а у мяне ёсць гэтая путяводная зорка. Так, а дзе я знайшла? Так, я зараз глытну вады, і таксама і вам нагадваю, што піць, ну, своечасова піць дастаткова вады. Так, камень Барэнзіі. Ой, не. Не камень. А як жа ён называецца? Камень Мерыдыі? Ладно. А, путяводная зорка называлась, там не знайшла. Так, і куди мяне накіравала? Час моему бляску вярнуцца ў Скайрим. Где я? Вау. Але знак маёй ісціны пахаваны ў руінах майго некалі вялікага храма. Цяпер апаганенага безбожнай цемры, што гойся ўнутры. Некрамант Малкаран апаганіў маё свяцілішча мерзотнай брыдай, захапіўшы душы палеглых на пачатку гэтай вайны і падпарадкаваўшы іх сваёй волі. Яшчэ горш, што ён ужывае моц майго зачура, каб падсілкоўваць свае злосныя дзеянні. Я прывяла цябе сюды, смяротная істота, каб зрабіць сваім заступнікам. Ты ўвойдзеш у мой храм і здабудзеш мой артефакт, і знішчыш апаганвальніка. Распавядзі мне больш аб гэтым артефакце. Смяротныя клічуць яго світанкам, бо ён быў скаваны ў святым святле, якое праліваецца на маіх ворагаў, выпальваючы распад і на несапраўднае жыццё. Файна. Ты ўвойдзеш у маё свяцілішча і знішчыш Малкарана і забяраеш гэты магутны клінок. Гучыць так, як быццам у мяне насамрэч няма выбару. Але адзіная свечка можа разагнаць цемру ўсё пустоты. Калі не ты, тады хтосьці іншы. Мая путяводная зорка прыцягне ўвагу годнай душы. Але калі ў цябе ёсць мудрасць, ты прыслухайся да маёй прапановы. Ладно, я зраблю гэта. Цяпер ідзі, бо артефакт павінен быць здабыты, а Малкаран знішчаны. Так. Малкаран шчыльна зачыніў усе дзверы, але гэта мой храм, і ён адклікаецца на мой загад. Я дашлю прамень святла. Правядзі гэтае святло праз храм, і дзверы адчыняцца. Так, я спадзяюся, на мяне не скіне адсюль. Так, добра, яна мяне апускае. Яна ж не скінула. Добра. Вау. Прыгожа. Так. Окей. Раз мы тут.
Може реально виконати її загад? На світанні. Провести світло мірити праз храм. Ты там, найти помощь, провести светло праз храм. Где там увоход в этот храм? Ага, вон він. Точно. Прямо под статуей. Храм прикрыт. Так, ну что, знаку придется биться. Правда ж? Так, опоганений труп. І кольки золота. Вау, багато, багато тут. Напевно, ліпше закликать лук. Треба бути пільник, або заважити пастки, коли вони тут будуть. Такий туман тут, звісно, чорний, жах який. Так, а як это... Ой. Это просто рослина. Так, а як відчинити гэтыя брамы? Не бачу, ці є там яшчэ проход. Не відаць нема. А это что за двери? Драўляныя двери. А, ось тут лагар, яких якраз адчыніць. Старажытны нордскі меч, нават без зачаравання, таму мне дуже не цікава. О, шкляная стрела, якая мне, в прынцыпе, не патрэбная, бо мне, калі я правильно памятаю, якраз такі ось гэты выкліканы лук, ён б'е на ўзроўні шклянога луку. Так, мапа. О, даволі далеко знаходиться. Гэта, напэўна, нейкія загадкі, ці трэба накіраваць святло. Ага, ось яно, накіраванае далей. Гэтае месца мусіць быць пад статуяй, напэўна. Што, працягваем шлях? Так, што гэта быў за гук? Я кудысьці ўвайшла? Ага. Я спадзяюся, яны... Фух, як добра, што яны такія марудныя. Я паспявала ў іх стрэліць. Так, а іншыя цені тут ёсць?
Так, черговий камінь. Пригоже тут все. Можна сесть і посидеть. Отпочить трохи. Викликати слугу на всякий випадок. І зайдінічить постамент. Ага, він бачу, промінь далі йде. Камінь душ. Ось які треба було брати, каб полювати на тролів. У троля вже, по-моєму, звичайна душа, і вона зайняла мені велізарний камінь душ. Ой. Мені ж цікаво, ось тут же, певно, сюди можна пройти. Там нечто є, некий огонь палає. Напевно, отсюда можна войти туди. Так, тут что, придется караскаться? Тут завалено. Ага, ясно. Там пройти. Значить, придется занести інший шлях. Мабуть... А, мапа підкаже. Тут ось є проход. Клас, пригоже. Все, больше ніяких тіней, сподіваюся. О, привидные парешки. А, там только их не зброя застається. Половничок, снарядова сторона. О, ось є ще камені. Бачно, як яно йде. Але, напевно, туди не тримається пройти. Так, привіди. Там, хоча за все, є привіди. Ой, ніяк мені не подобається той туман, він такий прямо неприємний, червоноватий. Так, куфар. Інструмент для вимання вандроба. Жабки. Аметист з золотом. Так, тут же... А это что такое? Костка Ника. Ага, вон камень. Ну, давай, подходь. Где ты там? Все, опошни? Опошни тень. Так, зараз огляджуся на предмет этих теней. Ні, більш не бачно. О, косткова мука є. Все ж таки треба було заглянути, де є. Поганіний труп є ще. У поганіних трупах не є глишман золота. Як, мне отсюда проскокивать, и что? А, тут потребный ключ. А где мне знайти ключ від його? А коли поспробувати? Опа! Перескокнула. Так, хто хоче
Дзе яны? Все ж таки тут, видать, заставаліся тені, яких я не зауважила. А, тут можно было вот так подняться. По этой лестнице подняться, обойти и вот так пройти по мостику. Вот тут. Разумело. Так, 100 зачаровальника. Ці есть у меня там что расчаровать? Месячная стиля. Вось якая крутая штука. Так. Хочу ее расчаровать. Улучшили зачарование чары тихих месяцев. О, мне ж цікаве. Зачарование чары тихих месяцев. Ось. Коли в небе месяца опаливает цель на 10 пунктов урона. Круто. Прямо. Супер. Ну и теперь у меня больше свободного места у инвентаря. Так, мне не подобается эта штука. Ось гэтая. Потому что она выглядала як пастка. Это ж кнопка, так? Так, я зараз заховаюся. Не, это не кнопка. Дробный камень душ, золото, зелье мне не потребное. Может, это и была кнопка, а просто я рычаг багаром не отключила. Так, вот там далее можно пройти? Не, видать нельзя. Упс. Упала. Так, что за гэтымі дзвярыма? Гаўбецкі вкрыта. А яна ж мне сказала яшчэ гэтага. О! Включылася яна. Круто. Тут прайшло святло, і цяпер мне патрэбна працягнуць яго шлях. Вось, гэта вунь тая статуя, гэта тыя камяні, якія я бачыла, калі была каля статуі. Куфар, як файна. Заўсёды файна знайсці куфар. Нават калі ён замкнёны на замок узроўню. Эксперт, гэта ўсё адно прыемна, таму што я змагу яго адчыніць. Бездокорный аметист, золото, амулет Кинарет. Повышает запас сил. По-моему, такого еще не было. Амулет... Так, амулет Кинаретовый Ми-1 повышает запас сил. Ну, Кинарет моя любимая Эйдра. Мало посох отгону. Сыромятные нарчы великого узлому. О, до речі, я зараз вернуся, напевно, і спробую їх розчарувати. Калі не расчаруюцца, то тады выкіну. Як зручна. А, так, він, по-моему, вон там гэты стол зачаравання. Зачаравання. Так, вены. Их у меня уже есть. Я тады верну их у куфар. Если не заўважыла гэтая паганена труп тут. Так, выдатна, святло ідзе.
кофр и покину тут сформятный нарч великого взлому. А на себе надену амулет Кинарет. Зараз на мне так, амулет кого на мне зараз? Амулета Катоша. Я надену амулет Кинарет. Зараз на этой зброї этого не бачно, але хай буде. Ніколи не пошкодить. Я постійно десь по оце. Не буде. Ці може магію обновляти, чи покинуть його. Ой, хай буде Кинарет. По знакам моєї прихильності гэтай Ейдра. Так, яно показує мені кудись ці увайсти буде потрібно. Ага, ось яшчэ. Вау, там некія клеткі. Бачу тіні. Ой, їх там багато. А ось і, до речі, мій новий навик, який може заповолювати час. Что, это все тени были? Мне еще и той постамент придется задейничать. Ну ладно. Ой, бачу тень. До речі, у гэтых у навыках у стрельбы з лука, по-моему, скрытность дае так, не яблочек, а хуткі стрел, подрыхтовка. Так, это ж те ці гэта ў скрытнасці было карцей нейкае. Карацей, у нейкіх навыках быў такі навык, што скрытны выстрел дае 12-кратны шкоду. І такім чынам можна прамэліць не смокаў забіваць там з пары стрэлаў. Так, ці гэта ў скрытнасці было удар у спіну. Трапные нацеливаны. Скрытные атаки патроены. Вось, все, значит, я пераблытала гэта клинок. Клинки наносяць у 15 разоў шкоды, а з лука тройную шкоду. Ось. Колькі там наносіць? У 6 разоў. Так з лука не такі вялікі бонус. Мне чамусьці здавалася, што ў 12 разоў яна павялічвае шкоду. Ну ладно. Колькі тут урт гэтых. Не только мне з іх лут быў патрэбны, але хай будзе. Урб много, урб багата, але так. Ага, бачу пастку, спускавы механізм. Так, ён узроўня майстра, значыць, дуже цяжкі. Амаль адчыніла.
Ладно, адмычак у мяне шмат. Амаль не лічыцца, ладно, ладно. Ну, амаль насамрэч лічыцца, бо я ведаю, пад якім вуглом трэба паварочваць нож. Якое цікавае памяшканне. Так, скрылочка, у ёй пусто. Куфар, зелье пополнения магии, золото, шкляная двухручная секера. Дякую, для двухручная секера мне только потрібна. Так, опоганений труп. Куфар, тут, сподіваюся, без пасток. Адмичка. О, якраз адмички обновила. Пастка. Я навіть не бачила, що там відбулося. Вагар. О, тут такие камины довольно туленькие. Ну так, тут тільки перескокнуть. Напевно, яно і милося на увазі. А тінь? Ні, тут немає, видать, тіні ніяких. Ага, нема тінів. Якраз вийшов. Ну, хоч гэта, спадзяюся, апошні. Поганений труп. А жутость, конечно. Жутость, конечно, не золото. О, Орел! Вітаю, спадар Орел! Дякую вялікі, што завіталі. Так, ви ще поспели, я тут проходжу храм Міридії. Ага, тут потребуется ключ. Ясно, я якраз соскокнула, каб поглядзець, што за дзверы тут. Ладно, тады вяртаемся. Так, я тут проходила уже. Только что проходила и уже забыла. Вот тут, по-моему, еще... Тут я ще не завітвала. Битва при Червоной горы. Яно не прикладзена, а і мы її не читали, бо калі читали, не спрацавала бы повышение навыка. Зелье малой магии. Ну, теперь можно набрать зелье, раз я позбавилась от... Что у меня там было? Секера. Так, секера, якая меня обтяжарвала. О, сюда можно сесть на посад. Давайте сядем, посидим. Пригожуня моя орчиха. Привітні парештки, але там тільки зброя. Ну що, протягуємо шлях. Так, тіні. Ще тінь. По всім спускається.
файна. І, напевно, що тут ёсць яшчэ цені, бо ў папярэдніх пакоях іх заўсёды, было больш. Галоўнае ж, бачу, што у урне пуста. Я ўсё адно адкрываю на аўтамаце. Туленька. Гэта такі закуток, тут стаіць проста нейкі посуд. Адвар падводнага дыхання. Чаму гэта выглядае як пастка? Так, я зараз захаваюся і... Ауч, так, гэта сапраўды была пастка. Так, гэта выглядае як пастка, актывую-ка яе. І гучыць як выдатны план. Зелье. Провідні парэшткі. Не, нічого цікавого. І яшчэ паганены труп. Цікава, я да яго даскокну? Да, скокнула. Челлендж собрать все золото з усіх поганених трупів. Ага, бачу протяг. Да, думок сумісних стріння організованих марафонів. Так, Орел, пробачте, я не дуже зрозуміла, як це зв'язано з жартиками. В сенсі, позбирати все золото з усіх трупів? Ага, так, я ускараскалася на нейкую вышыню. І, ага, адчыніліся тыя дзверы. Мне нельга знаходзіцца каля гэтага святла, я правильно разумею? Бо яно пачынае на мяне некую... Так, яно пачынае на мяне дрэнна ўздзейнічаць, зразумела. Так, цяпер трэба неяк саскокнуць адсюль і не забіцца. О, не забілася, круто. Павуцінне катакомбы Кілкрит. Что ж, працягваем. Може, павучок, значит, что ты... Я ніколі не стрыміла по 12 гадзін. У мяне максимум было 6. Гэта быў мой самы доўгі стрым, і я больш не хачу гэтага ніколі паўтараць. Мой оптымум гэта, недзе 2-3 гадзіны, вось гэта прямо ідэальна. Так і, як бы, і цікаўнасць захоўваецца, і я яшчэ не стамляюся, так што... больше як бы стрыміць мне не хочется, хотя я бачу, что ўжо сённяшні стрым набліжаецца до 3 гадзін, але вось якраз я планую скончыць выпрабаванне Мірыды, і на гэтым як бы ўсё. Так, что у нас у катакомбах? Вось ужо набліжаемся до нашай мэты. Скорток завірухи. Як би так, опинулося в помешканні, так треба все обшукати уже. Правильно? Мне что-то дежавю. Гэтае памяшканне выглядае маленьк тое самае, калі... Як выглядае тое, дзе пачыналася. Так, мне патрэбна яго забіць, правильно? Замардаваць малкарами. Спачатку заб'ю ценяў, а потым ужо займуся ім.
Что... Почему я не могу их потрапить? Так, Малкаран готовы. Так, тени. Так, магия. Антиш. Чему мне... А, мне крики не... О, роззброєння. Скористаюсь. Тихо. Лечение. Так, где мне там зелье? О, выдатно. Зроблено, погально переможений. Дари світанок з постамента. Так, файно, я их позабывала. Малкаран, золото, кольца месячного мотылька, я это заберу. Добрословенный железный кинжал. Нежить из уровня 3 ниже не утекая. Посох ланцуговой маланки. Ну ви шкода, що посохи нельзя розбирати. О, скотозаура, який пльонний прогляд стриму. Наблювала 4 поштовки. І одну сапсувала. Ну, творчий процес він такий, він потребує ахвяру тим ліку. Так, кинжал я, напевно, заберу, каб розібрати. Боже, наколькі тут погані трупов. Я узбагачаюся тільки так. Кошмар. О, зелье хуткого лечення. Гэта выдатна, што я тут опинулася. Якраз тое, што скарыстала аднаўлю. О, шкада, што не гасісці на той, які крыва стаіць. На гэта не гасісці. Ладно. Так, кто у нас тут еще есть? Кошмар, колькі паханенных трупов. Там яшчэ урны, мабыць, у іх нешта ёсць. Зелье пополнения запасу сил. Зелье пополнения запасу сил. Як імі карыстацца? Бяжыць персонажка, бяжыць і запас сил скончваецца, яна просто на бягу пачынае гэта зелье піць. Ну, увогуле, столькі мемаў было пра спажыванне ежы у Скайрыме. Якби йде бойка, потім ти така, почекай, я зараз поїм. До речі, таке класне тут некая статуя і зарослая рослинами. Так, вернуть світанок. Так, Міридія знову нешта со мною робить. Вона мені телепортує на місце. О, як добре, що я обшукала помешкання до того, каб брати гэты меч. Так, мы знову вернулись на эту вышыню. Малкаран завоеваны, мертвые Скайрыма застануцца ў спакоі, як і мае быць. Усе гэта дзякуючы табе. Разгараецца новы дзень, і ты будзеш яго абвеснікам. Дарэчы, якраз такі дзень настаў. Дары магутны світанак, і з яго дапамогай выпальвай брыду з цёмных куткоў светаў. Насі яго мой гонар, каб мой уплыў мог разрастацца. Окей, я буду насіць гэты магутны клінок у твой гонар. Няхай святло несумленнасці накіроўвае твае ўчынкі. Так, стоп, я падаю? Яна мяне... Фу, яна мяне телепортуе. А то яна б мяне яшчэ ўраніла з гэтай вышыні, і я бы разбілася. Вось было б цудоўна. Вазьмі гэты клінок, а зараз я цябе скіну, і ты памрэш. Добра. Так, а цяпер з яе можна... З ёй можна паразмаўляць? Не, нічога не робіцца. Ну ладно. Так, а што за клінок яна мне дала?
Зброя, охолоджальник, світанок. Опікає ворога на 10 пунктів урону, а при забойстві нежиті має шанс викликати вогняний вибух, який заб'є ці адгонить навокольну нежить. До речі, пригоженько так виглядає меч. Чальник. Він, по-моєму, потрібний для Ніка квесту. Світанок. Ну, файно, нехай буде. Ён наносить меньше шкоды, чем охолоджальник зараз. Але я могу его покинуть дома. Не. Так, ну что? Это квест выкананы. Было вельмі файно. А теперь, мабуть, треба вернуться у Рифтинг, каб отдать все то, что я назбирала. Ось. Напевно, зараз зробимо хутку телепортацію. Так. О, Рифтон, Тесноу. У нас же есть такий видатний переклад. Такий видатний переклад. Зараз вернемся у Тесноу. И я тогда зайду в гильдию злодеев, как бы отдать. Выспал Солстайм, находится на паўднёвым усходе от Скайрима. Паўночная дева час от часу возить. И уже другий раз трапляется гэты надпись за сёння. И я не поспеваю его прочитать. Так, ну что, давайте сдадим те квесты злодейской гильдии, что сегодня выконала. И, напевно, на этом уже скончим на сегодня. Гульню в Skyrim. Ось, я вельмі сумувала по гэтай гульні. Было так приемно сюди вернуться. І особливо приемно то, что тут беларускі пераклад, бачыць родную мову в гульні, гэта вялікая асалода. Так, ну что, коллеги, я пришла с добрыми новинами. Ну что я могу зрабіць для тебе сегодня? Ты можешь принять мне задание. Праца з лічбамі выкананая. Такая праца тебе пасуе, принесе тебе багацце. Ну что ж, я хочу взяться за додатковую працу. Выдатна, что ты хочешь зрабіць. Мне сподобалася. Так, давайте я у яго спытаю таксама і астатнюю працу, але ўсё больш за ўсё мне спадабалася з гэтымі бухгалтарскімі кнігамі працаваць. Вакол басцяецца шмат народу, што цягае на сабе розныя цацкі. Гэтыя тыпы толькі чакаць таго, хто абчысціць іх кішэні. Дык як, хочаш крыху парыбачыць? Не, я не хочу рыбалить. Мне добра, здаецца. Мне придется шукать когось яшчэ, каб паклапаціцца об этих справах. Ну и куды ты пайшоў? Я яшчэ не паразмаўляла с тобой. Так, такова праца. Мои замоўцы уже выказваюць нецярплівасць. Распавядзі мне пра абнос. Часам мы хочам нагадаць гораду, што ў нас сур'ёзная арганізацыя і наносім жорсткі удар. Просто крадзем усё, што можам, пакуль не зробім патрэбнае ўражанне. Жак. Лёгка, верно? Амаль што. Закавырка ў тым, што ніхто не павінен цябе ўбачыць. Паведамленне мусіць быць ясным. Мы працуем у ценях. Эх, не, мне не падабаецца такое. Крадзі ў любым месцы на дзела, і ты можаш нават пакінуць сабе нарабаванае. Ты ў справе? Не, забудься. Файна, але ты не станеш багацей, ухіляючыся ад усяго, што я табе прапаную. Так я не ухіляюся, я хачу бухгалтарскія кнігі. Дата, што ты хочаш зрабіць? Трэба дзе-небудзь працаваць над лічбамі. Гэтая крама рэгулярная цэль гільдыі. Рахункі яны падбіваюць абы-як, таму гэтая праца павінна быць найлягчэйшай. Бярэшся? Я зраблю гэта. Просто трымай вочы раскрытымі, а рот на замку, і ўсё будзе добра. Цяпер я выдаму табе дэталі. Так, і што ён мне даў? Унесці папраўку ў бухгалтарскую кнігу свечка над агненнем у месцы Ветрагорск. Файна. Вершнік сышоў. Зарыцца на ваш 66. Яго таксама замала падпісанту. Ён гуляе ў героў меча і магіі. О, файна, Васк 66. Добра, я запомню. Так, шкада, што вершнік сышоў. Дарэчы, спадара магільшчык пайшоў зараз на стрым. Ну ладно, у спадара магільшчыка ёсць пісанты, таму подписчики. Таму я завітаю да Васк 66. Так, але спачатку здам заданне Векс.
З прибиранням скончено. Кажу, тобі вдалося не схибить. Добре, ось твоя доля. Так, ну что? Я хочу взяться за додаткову працу. Я хочу ще спитати її про остатні праці. Розповіді мені про рабунок. Тут усе просто. Вриваєшся у хату, хапаєш певний предмет, утікаєш, поки ніхто не зрозумів, що діється. Загвоздка у тим, каб не забивати нікого жихаров, інакше ти залишишся з нагороди. Ну як, возьмешся за старий добрий рабунок? З іншого боку, напевно, є пас. Коли пам'ять мені не підманує, золоті гроші не падають з небеса. От тобі ліпше взятися за працю, коли хочеш заробляти свою долю. Чому я не кидаю ці розмову, коли я відмовляюся? Так. Не сумніваюся, за що хочеш взятися. Так, розповіді мені про підстави. Коли нашому замовцю треба когось перебирати, ми не діячимо у стилі темного хауруса. Ми предприймаємо альтернативні заходи. Ми досилаємо когось, каб підкинуть скрадену реч у хату цілі, а потім даємо наводку городської варті. Потім усе відбувається само по собі. Дасі ради? До речі, гучить доволі цікаво, я, напевно, за гэта возьмуся. Так, але спочатку я хочу почути про останнє. Так, гэта спадар мне што кажа? Так. Розповіді мне аб выкраданні. Зрэд час мы нагадваем гаднярам, хто тут галоўны. Калі дзеля гэтага патрабуецца ўзламваць іхнія скарбонкі і забіраць усё каштоўнае, няхай будзе так. Не жадаеш схадзіць у краму у стылі гільдыі? Што ў цябе яшчэ ёсць? Слухай, мне не падабаецца, калі мой час марнуецца. Вяртайся, калі вырашыш паводзіцца сур'ёзна. Слухай, я ў цябе распытваюся, што ты можаш мне прапанаваць, а ты на мяне тут наязджаеш? Так. Я хачу... Вось гэта мне падабаецца. Ага, хтосьці разлаваў Мэван, і яна хоча даць ім урок. Па нашых правілах. Возьмешся. Лічу, што ўжо зроблена. Файна, вось усё, што трэба ведаць. Скрадзены аметыст, распачатак падстава. Падкласці скрадзены аметыст у дом Віёлы Джиардана ў горадзе Ветрагорск. Абедзве гэтай місіі ў мяне у Ветрагорску, так што гэта мусіць быць вельмі зручна. І з іх распачнем тады, калі вярнуся ў наступны раз на стрым. А зараз... Так... Захаваюся ўжо нармальна. Вось. Дзякуй вялікі, што завіталі да мяне на стрым. Мне было вельмі прыемна вас бачыць і прыемна было вярнуцца ў Skyrim. Вельмі люблю ўсё ж такі гэтую гульню. А зараз распачынаем рэйд. Так, Васк 66. Ось прыемныя конікі. О, клас! Слухайце, шыкоўна. Справді шыкоўна. Ну што, рэйд распачнецца праз 1,5 хвіліны. Пакуль што... Вось, дзякуй вялікі, што завіталі. Мне было вельмі прыемна, як я ўжо сказала. І тады ў наступны раз, напэўна, таксама будзем стрыміць Skyrim, бо я нешта нават не ўсведамляла, наколькі сумавала па гэтай гульні. А пакуль што да пабачэння, да новых сустрэч. Ну і чакайце, хутка распачнецца рэйд. Я зараз ўключу развітальны экран. Ось, і проста пачакайце, і тады рэйд аўтаматычна распачнецца.